потому что я одразу забываю о своей идее. Вот, и просто приходится придумывать новое по мотивах старых. Так что, когда я отхилюсь куда-нибудь, Татьяна, якая сховалась от камеры, одразу поправить. Ну, это часто бывает, что автор, знаходник выказывае ідею, а ўжо каштоўнасць гэтай ідэі надае прадпрымальнік. У дадзеным выпадку прадпрымальнікам аказалася Вадалажская, як яна ў нас заўсёды, і надала вартасць твоёй ідэі. Вельмі прыгожа напісала. Я бы так на это не змог сфармуляваць, тое, што вот сапраўды мы існуем у свеце. Вот Ирина написала про новую цивилизацию, якая пришла уже незаўважна до нас, у якім мыслення и вот все тое, что было, может быть, важным и істотным для культуры, а еще там 15-20, ну уж певно 50 год тому, вот, и особливо может быть темпоральность культуры, то есть вот эта певная неспешность, якая дазваляла, ну, скажем, робіць паузы пасля мыслення, пасля думкі, пасля кнігі, пасля чагосьці важнага. Да? І в гэтых паузах все гэта заставалася. То есть мы перайшлі в цивилизацию без паузаў и без мыслення, может быть. То есть такую цивилизацию суцэльнай имитации. Вот. И идея семинара — это не то, что там некое великое змаганне с этой цивилизацией, это было бы глупо змагацца с часом, так, але просто паспрабаваць вот в эту, скажем, шалёную темпоральность вписать, ці знайсці место для своего часу и своего мышления. Да? Вот. Ну и все это врешті-решт реализовалась в идею семинара, антология, рефлексия, культурная аналитика с форматом, вот, мы решили это слово покинуть от этого храброго нового света, да, с форматом таким, что есть книги, альбо особы, альбо нават ідеї, які мы супольність летучего университета лічим важными не просто в якости такой тактичного инструмента, вот, модности некой, а важными для того, как застаться. И вот мы спрабуем перавесці вот гэтае важнае, якое вельмі хутка прамінае, перакласці в нейкую іншую прастору. Не ведаю, ці гэта ясна было сфармулявана. І калі мы подумали, пачалі думаць, вот, то есть я гэта сфармуляваў просто от багацця душевного жыцця. То есть мне падалося, что идея хорошая, но вот и Татьяна, и Владимир учепились и сказали, что да, будем робить, и уже не отпустили вот, своей упевненной хваткой вот, людей, якія, не ведаю что. Вось. Ну и першая тема, якая была прапанаваная, может быть и так засталася, это паўставанне беларускага ориентализма. Это гучыць крышечку диковато. Вот, я паспрабую, может быть, разгарнуть саму эту идею. Да? Давай перед тем, як ты перейдешь до разгортвання ідеї першої теми, я тут думкой поділюся, яка повстала від вашого обміну репліками з Іриною. Я пропонував тоді назвати все ж таки, со свого боку, семінар Якубовським. Коли вы обоих погодились, что глупо и бессенсовно змагаться с светом, я узгадал одразу Якуба, який боролся с Богом. Ну, что это годная установка Мисляра. Коли уже с чимось змагаться, то... С Богом. Ну, и с увособлением Бога в свете.
Час это не усыпление. Цивилизация это... Ну, я не ориенталіст зусім, я цалкам євроцентрыст. Таму для мяне Гегель, напрыклад, мае рацыю, калі атаясамлівае абсалютны дух з нейкімі сацыяльнымі інстытутамі, уже неважна, якімі там дзяржава, там, царква, яшчэ што-небудзь. Але ж Самое дивное, что Бог подобное- повинен был увособиться, как бороться с Якубом у чимсті, в ангелі там, чи в чимсті таким. Ну, это слушно, лишь бачиться, якби змагатися з ситуацією, у якій знаходишся, абсолютно безсенсовно. Эту ситуацию можно створать, можно трансформовать или змагатися з організацією. Потому что это будет просто Ну, добре, я не настроюю. Так говорим. обновление того, что есть. Я подозреваю, уважаемая Ирина, что на семинары, присвященные народам белорусского ориентализма, ориенталистов подвластны немає. Чому? Все по... А ось Чем-то не проверено. Я же подозреваю, я не скажу, что... А расскажите, что вы под этим словом? Что ты под этим словом подразумеваешь? Потому что у меня все дипломы ориенталисты. Науковые ступени. Ну, Близкий Усход, какая же это ориенталистика? Конечно. Это Близкий Усход. Ориенталистика, это починаючи уже з Ірану. Ні, у мене один з моїх наукових, одна з ступенів якраз є у Галині називається там ориенталістика, дві кропочки, близькоусходня студія. А є ориенталістика, дві кропочки, біблійські студії. Я пам'ятаю, що колись любив купляти книжки у академічній бібліотеці на Васильівській Виспі, видання «Востоковедение». І там під орієнталістику потрапляли і вестерналістика, наприклад, аналіз там індейців, американських, полінезійців там і так далі. Давайте триматися тої орієнталістики, яка пасує нашому гостю. Ну что, вы начали у нас был сходознавство. Я спробую растлумачить. Ну, Да. вот в классичном таким разумении ориентализм, ориенталистика, ориенталистичная дисциплина – это комплекс науковых дисциплін, які повстає на Заході в 19 столітті, Кончаткова оформляється, які вивчає Усход. Звичайно, ці дисципліни розглядають себе як такі академічні, нейтральні, високолобі, ну, які представляють наукову веду. Да? И ну, это все мы ведаем, скажем, вот як формувалося там китаєзнавство на Заході, арабістика, там санскритознавство, там Шлегель, там, ну, вот все эти истории про то, як європейці відкривали для себе Усход, ну, вот як щось вартое, да, то есть як об'єкт дослідження, і відповідно к этому об'єкту повставали інструменти. То есть инструменты в 19 столетии, ну, вот самый ясно такие как бы адекватный инструмент – это наука. Вот, и відповідно ориенталистика – это комплекс науковых дисциплин. Это потом уже как бы в 78-м после Саида, то есть стало зрозуміло, что параллельно с этим науковым вивченням йшло не просто дослідження Усхода, а як би підпорядкування Усходу, то есть проект, ну, скажем, Интеллектуальная, ментальная колонизация. И вот в этом сенсе Веда равно Улада Фуковская, как бы ретроспективно было опрокинуто тут в 19 століття і написана куча работ про то, як європейці, які гонорилися своєю об'єктивністю, там філологи, історики, і вони не просто досліджували Усход, да, а якби приписывали, конструювали якби этому Усходу певну сутність. І ця сутність була там інша, чим сутність Заходу. Да? А потім Захід вже якби спробував поставити себе певне дочинення там панування, господарства, то есть навязать дочинение с этой сутностью. То есть это вот классика ориентализма, який ясно змінявся. То есть перший великий удар по вот этой объективности и высоколобости, науковости
глядзення на ўсход, канешне, нанеслі мадэрністы. То есть, якія раптам адкрылі для сябе ўсход не ў якасці такого мёртвага аб'екта, з якога можна там лепіць сутнасць, да? А в якасці абсалютна жывой і цікавай праграмы, скажем, форматования, скажем, ці оживлення європейської самої традиції. І тут класичний приклад, той же Єйтс, який в своєму театрі духов, по сутності бере схему японського театра і, скажем, розгортує эту матрицю усходу зовсім в іншій традиції. Альбо той же Паунд, який читає рукописи Фіналози и пишет свой легендарный Катай, да, то есть сборник перекладов с китайской, скажем, с китайской традиции. То есть, когда мы глядим на эти переклады, то, конечно, там все страшно. Все имена транскрипции паундовские с японской мовой. То есть, он, там и Либай, там, и Туфу, то есть, все это вот такие японизованные там герои. Некоторые там тексты, які поділені там 3 вірші, він об'єднує в один. Інші там розривають. Тобто все неправильно з пункту гледження об'єктивного, такого, неправильно з пункту гледження науки, но тим не менш, прочитавши цей зборник, раптом європейці вирішають, що Паунд відкрив для Європи спосіб перекладання і розуміння китайської поезії. То есть, это модернистский штуршок такие, да? И уже потом, в 30-е годы, по-моему, это 32-й год, повстає Моргенланд-Фарт, п'єса, подорожжя на усход, подорожжя України усхода. Паломничество. Это Еренцев так перекладає, фарт все ж таки, это, по-моему, это рух просто, это не обов'язково паломничество. Просто российцы не могут все это не объелеять. Нет, там есть все-таки в этом певний сенс, да, бо подорожжя може бути з місіонерськими метами, і тоді несеться певна там сакральність. І наоборот, подорожжя до сакральних місць, як паломничество. І не ведаю, наколькі меў рацыю той самы Аверинцев, да, але ж у Гесса адбываецца менавіта паломничество, а не миссионерство. Это уже не переклад, а интерпретация. Переклад был все-таки абсолютно гениальный. Переклад и вершев, и всего. То есть я не в том сенсе, что я недооцениваю. Просто это простое слово «фарен», оно все ж таки, да, это и просовывание в бок, да, и, до речі, это Моргенленд, это лютеровская, это, так само такая архаичная некая штучка. Ранішняя країна. Да, то есть они просто усходят. Чем простейшее слово, тем больше Я сенса за так, может быть. что глядите, на протягу стагоддзів в європейській культурі усход нараджає, ці там з різних місць нараджаються абсолютно різні візії усходу. І коли ми глядим на, зараз я спробую перекинутися на білоруську традицію. Ти ще забувся, як усход хлинув в Європу, з чорної звіри і езотерикою. Да, и, конечно, там починаєш в 19 столітті, менавіто мадам Блаватська, і починається, і на Захід якраз хлинуло таке. Є Канада, який приїжджає на парламент релігії, скажімо, потім. І цілі рухи, які так само все ж таки міняють цю інтелектуальну простору. Тобто сход починає говорити сам за себе, да? Ні, я маю на увазі, що якраз як Захід так само ж перекручує усход, спробуючи його яким чином проживати, так. І коли я гляжу, просто я скончу эту преамбулу себе самого вже воспинити, да? Треба ж гості дати, запитатися слова ті гостям. И когда я гляжу на белорусскую традицию, она, конечно, прекрасная в своем антиколониальном змагании там, с Заходом и Усходом,
супроть всіх якби одразу. Да? Ну вот якби хочеться з некой магії і этого прекрасного придумування для себе прекрасного іншого. А Усход якраз традиційно цю роль виконував, як люстерка, в яким якби все би відбивалося не просто, скажем, ви розумієте про що, да? І тут я вже якби пригадую, тобто я не можу казати там за 20-30-ті роки, ці по Менську, ті по Вільні, хоча, Абдіралович, звісно, починає Дао Де Цзин, там якби «Одвічний шлях» – це цитата з Лао Цзи, насамрэч, то есть він викладає йогу, то есть, там якби він потрапляє в цю європейську парадигму. Но коли я думаю якби про уже 70-ті, 80-ті, то есть учено 80-ті, то есть, що на нашій пам'яті, то перше таке магічне відчування Усходу, окромя самвидатовських всіх гэтых, які шебуршали, там, перекладів Судзуки, якби Ошо, там, якби, і всяких інших містиків, це вже була така ціла субкультура. Плюс видання Академічного інституту Усходознавства, абсолютно прекрасне, там, якби, і Малявинська, Джуанзи, там, і Васильєва, японістка, яка там, «Человек и мир в японской культуре», там, «Усход-Заход» почали выходить эти альманахи. То есть 80-е это некое нараджение, не ведаю еще чего, не могу сформулировать, не просто Усхода як об'єкта дослідження, да, а Усхода як магічної простори. І у нас, напевно, Розанов це перше, так відчув, что все, что он писал тогда в 80-е, все мы ходили, и все разумели, что он же всех их читает, то есть бачно, что не может человек просто с самого себе это все створать, придумывать. Но сам он не признавался, и концы все обрубал, и такое вражение было, что все его тексты это такая тутейшая алхимия просто, такая нараджається. Потім уже на початку 90-х, коли він став старшиною фонда Реріха, тоді стало зрозуміло, що він читав і откуда його це все. Параллельно, у нас в середине 80-х была такая невеличкая китайская сябрина. Мы перекладали, учили старокитайскую, до нас приходили китайцы, там Тайти Тюань, там все это такое Лао Цзи, Джуан Цзи, китайская поэзия. И так само с таким Усходом вельми метафизично нагружены. Да? И я тут дозволю себе пригадати один момент. На початку 90-х я потекся в Москву, в Інститут Усходознавства, не пам'ятаю щось на якої нагоди, але потрапив там на лекцію Померанца про китайську філософію. І на цю лекцію Померанца, який на той час вже там був дисидент і легенда російської культури, зібрався весь бомонд китаїстики і усходознавства, там от Кобзева, скажем, там Васильєва і той же там, все там сперечалися. І я після цього потрапляю до Ігоря Вісевича, такий вельми славутий китаїст, який оказався білорусом, сином Янчука, чи внуком, я вже не пам'ятаю, внуком, здається, Янчука, який, скажем, меня витягнув там і сказав, що все, якби, я готовий сплачувати позику, і треба в Мінськ вертати усходознавство. Там мене кликав в аспірантуру, ясно, не було можливості. І тут, там листування було, він навіть пропонував передати подрадковники Лібо, як перекладати на білоруську мову. Тобто чоловік вельми усвідомляв своє місце і свою задачу вернути якби, у Мінськ щось важне.
І тут вот мы, чому Міхал, переходимо до абсолютно такої дивної події. Одночі Міхал, я не пам'ятаю, це було кінець 80-х, говорить, що вот є такий Андрій Войко в Мінську. Він тоді вже не був загадчиком кафедри сходознавства, і я в його вивчаю санскрит. Але між іншим він може там і тибетською, і китайською, а заробляє на життя він тим, після вигнання з БДУ, що вчить афганців фарсі, афганською, по програмі ООН. Ну и мы потрапляем, я, конечно, цікавлюсь, Міхал мене знайомить, і оказывается, что это Андрей Войко, вучень Лісевича, якого той скерував спеціально в Мінськ, так само з сибірських білорусів, які вот так от довгий шлях з вигнання якби вернувся в Мінськ і, коли можна так сказати, початки санскритознавства в Мінську, це Міхал, який вивчить санскрит у його. І тут я би, не ведаю, перейшов до Міхала. Не обов'язково, звісно, погоджатися з такою символічною подією, да, тобто народження орієнталізму, тому що в цей самий час Ірина сидить у Льовені і отримовує один за другим свої дипломи орієнталістки, вивчаючи хітицьку мову, там, якби, угорицьку, ну і всі остальні заодно мови, тобто з другого боку. Я там спробую пробиратися простонелі в бок далекого Сходу до Китая, мало поспіхово, звісно, до сюди. Ну і от, може бути, найбільш феноменальне, що відбулося, ну от це для мене зв'язане з санскритом. І от якби з тою програмою, подією, здаренням, то есть вот мне здається, що культура белорусская на сьогодні просто ще не усвідомляє, і самі удільники так само, дякувати Богу, не усвідомляють усієї космічності і невероятності подій. Да? То есть вот связать все эти ланцюжки, там, вигнання ну, вот, якби Янчука, Лісевича, який досилає свого учня, там, вот это вот все. І потім Міхал, який вчить санскрит у Андрея, їде в Бенавіс, да, в Варанасі, як його правильно, вот, там вивчає сам, ну, вот, програмат. То есть, ну, вот повстає цілий шлейф, який, ну, приводить до певних культурних продуктів. Це і апокрифічний переклад Бхагавад-гіти, який ми читали на блогу твоєму, який не вийшов книжкою. Це переклад Ригведи Ігоря Куликова і Калідаси. Это, ну и вот, мне здається, самое важное, это вот эта фантастична книга «Самобиття», яка одночасово і запис там вот семінарів, то есть якби хроніка певної супольності, но в той же час і, ну вот, і тоє місце мислення, да? Вот, з перспективи якого мають сенс, ну, от і переклади, там, якби інші звороти, і наукове дослідження, там, і які школи. Тобто, коли це не народжає, якби, певне мислення, ну, і певні, ну, такі, скажімо, важні речі для нас, тут і тепер, да, то, ну, об'єктивно дати ще один, там, не ведаю, переклад, 1001, да, сенсу в этом немало. І от моє перше питання до Міхала, от як це було, от з сьогоднішньої перспективи, то есть, з чого народжає, ну, от, як ти оціниш вот цю ходу, то есть ти, ну, не уявляв, що вот так вот все розгорнеться, да, то есть,
Зараз я так подозреваю, что ты крышечку все это отпустил, ну, умовно кажучи, на самотек. То есть оно уже развивается абсолютно своими шляхами. Я, честно кажучи, себе з орієнталізмом ніяк не асоціюю. Сходознавством. Наоборот, всю свою историю, как это был некий объект бунту, такого обурения постоянно. Я заходил с традиционалистской перспективы, також зовсім інша критика орієнталізму, що це Рене Гінон, і вона критика орієнталізму заходних науковців, які вивчають Сход. В принципі, ну, і так само і між ідеї такої паломництва подорожу Україну Сходу. Чим це традиціоналістське базове вимкнення, знайти некий фундаментальний світ, який лежить там, перед сучасним світом, свет вечной традиции, некой вечной истины, Санатана Дхармы, вечной философии, ну и традиційної індійської культури, як спосіб до її достати, в принципі. Ну и с другого боку это такая лингвоцентричность всего моего светогляда. В принципе, санскрит это сакральная мова. Это и культура, яка будується вокруг сакральної мови. Ідея, в принципі, шлях до початку, шлях традиції відбувається якраз в вивченні мови, якраз є постиження. Когда, ну, совпадает, что наука такие белорусский мовоцентризм, где вся нация будуется вокруг мовы, нация поэтов, какая-то европейская такая историчная лингвистика, которая спробует про историю мовы знайти некую промову. Початок історичної школи лингвістиці. Ну, где-то ось таким чином складається. То був боярин, не орієнталіст, цалка. Ну, наоборот, мене орієнталісти ругають і кажуть, що я не настоящий ученый. Нет, справа не... Один ориенталист поглядел мой подручник санскриту, поглядел, сколько разов по одной сустракается слово традиции, и сказал, что так и далее читать не стал. Прямовывается, что Михал ехал в Индию додому, а не в інший свет. Не до іншого, а до себе. Ну так, тільки обламався. Нет, ну в этом сенсе, гляди, коли звонку глядеть, да, то, ну, не будучи поглыбленными там, ну, в некую галину, там, да, дисциплину орієнтологічну, то ти займаєшся тим, чим шмат хто там ось з гэтых, тих, хто цікавиться усходом, да, нібито подобний. Але ж коли послухати твою мотивацію, там, установки, да, то це зовсім інше. Бо, ну, менавіта ось гэта мае значение, да? Я еду на ўсход да іншага і цікаўлюся іншым, як іншым, не маё. Да? Традыцыяналісцкая установка Михала. Я поглыбляюся ў сваё да самых каранёў. Да? І санскрит, як падмурак, да? Пачатак своей мовы, своей традиции. Зовсім інше ставлення. Цікава абсолютно метафора і в ogóle така схема вертання додому. Да? Вот, в Індії я згодна, что тут. Но одиное, что я бы так сказал, что когда я казал про три фазы вот этого ориентализма, ну и четвертую критику, як уже там Саидовскую,
Я одно слово хотел развести ориентализм и науку, потому что вот то, с чем ты спрачаешься, за традицию, супроть такой вот вивисекции мертвого объекта, гэта спрэчка насамрэч з навукай, з такой як бы аб'ектывацыяй схода, дзеля пэўных мэтаў. Ну, Да? Ігор, ти тоді засяродзіўся на навуковым статусе арыенталізму, да? І з гэтага сыходзіць і твоя перыядызацыя, тое, што ты абмяркоўваеш. Я засяродзіўся на навуках, да, то есть Да, на тое, да. што в аснове арыенталізму 19 стагоддзя класічна ляжыць навука. Но сённяшняя работа с это не обовязково першы наука. этап. Это не першы этап. Цікавіцца ўсходам пачалі ў 18 стагоддзі, і спачатку гэта была романтычная зацікаўленасць. Романтычная, і яна тычылася ў першую чаргу нават не вывучэння ўсходу, а адкрыцця мастацтва. Спачатку гэта гравюры японскія, потым майстэрства розныя, там, да, штукі кітайскія там, і так далей. Да? І толькі потым паціху сталі тэксты з'яўляцца, там яшчэ штосьці. Да? Пачала лінгвістыка паўставаць, і там расшыфроўка егіпецкіх іерогліфаў, вывучэнне. Коли ви Єгипет сюди включаєте, то це 16 століття Єгипет. Не, ну хай собі. Перетягується. Хай собі послухати Стебланова. Хай собі. Не, ну я просто, що коли ви в этом речі, просто коли ви кажу, що просто Єгипет вилучається з цієї історії. Ну чому вилучаємо? Якраз з якого по сутності починається зацікавлення тим іншими світами, такое наукове, любое, лінгвістичне. 16 століття, у 17-му там вже єгиптові, якої насамрэч ще нема, але вивучення Єгипту, вже ж там Танасіовський род ціле століття бушує. А починається єгиптологія з мови, безумовно, з розшифровки іерогліфів, а після гэтага неўзабаве розшифровка клінапісу, і починається астеріологія. Це те, що тичиться старожитного Близького Сходу. Я хотела вот сказать, что Михаил казал, што не было гэта сапраўды нейкім не падарожжам, кудысьці не паломніцтвам, што з майго, у маім шляху гэта таксама было хутчэй пошук пачаткаў, але пачаткаў сябе. Гэтага не экзотыкі, там, не іншай духоўнасці, там нічога такога, а менавіта, вот скажем, пачаткі Европы, пачаткі Беларусі, пачаткі сябе, пачаткі гэтага тыпу мыслення, пачаткі нашага тыпу светабачання, вот як мой шлях на старажытным свету. Містыкі, да навуковыя містыкі, яны таксама тое самае рабілі, да? Спачатку там герметычныя, скажем так, гностікі, герметычныя тэксты, паходжанне герметычных тэкстаў з перакладаў там кнігі то-то, і ўся гэта таксама вяртанне. Ну, няма, але ж яны-то думалі, што яна ёсць. Да. І гэта таксама было вяртанне да каранёў свайго. Нават не вяртанне, а хутчэй знайсці. Это вот як цяпер мы, як астрафізікі, шукаюць, адкуль пачаўся сусвет, вот гэты вялікі выбух ці імянення пасля, ці імянення наперад. То есть самі до пачаткі нашага типу светамыслення, светабачання. І так можна, напэўна, такі... Далей нічога няма все равно. Это, да, старажытнага далёкага ўсходу, блізкага ўсходу тычыцца, да? Это может тычыцца, да, індаеўрапейскай гэтай часткі свету і да Індыі, да? Але ж Кітай. А это уже іншая гісторыя. А вот Китай, Полинезия. Это сапраўды уже трошечку мы рознае. так дружно падтрымалі метафору вяртання да сябе, что я подумал, что вот варто перакуліць калішечку ситуацию. Тоді я адвергну гэтую кніжку. И памятаешь, Михаил, калі ты з'язджаў в Індыю, ты рассказывал, ты з'язджаў с ідэяй не вяртацца.
з ідеєю все ж таки якби стати індусом, а не вернутися до... Ну, так вернуться до себе. себе. Я хотел провести ведичную революцию во всем свете. Вот так вот, на. Это пригоже. Но это еще третья версия, да, то есть уже не вертание до себе, а ну, такие радикальные Нет, я сам проекты революции в Нью-Йорку. Это реформация. Но я не кажу про Революция в вертание. сенсе реформации, да, обновить. Потому що я не кажу про вертання, я кажу про це ведення от з того початку, який задав нас. Я відчував, що світ фундаментально не такий, яким він повинен бути, а от той, яким він повинен бути, це вопрос, він такий криштально абсолютно ясно виявлений там, у множестві старожитних текстів, там, в принципі, от так повинно Ну, бути. тоді це реформація, правда, да? Ну, ось. Революция як реформация. Революція як реформація, да. Ну, цікаво, і це все цілком суперечить ось гэтай євроцентристській нормальній навуці про Усход. Ну і захопленню так само, не тільки науці, но і, ну, в принципі, захопленню і ну, некої гуманістиці, у якої, ну, ось там Європа, глядячи на іншого, спробувала зрозуміти щось про себе, а не як про іншого. Ну, ось. Ну, при гэтым Столкнення від самої себе Європи, Так, ось Захід такий ескапізм спробував певний. Ну, стати кришечку іншим, да? Тобто убачити себе... У мене зовсім інша версія орієнталізму. Вона, знову ж, ось євроцентрична така. Да? Для мене і фігури інші, чим ти називав. Там, да? Ось Кучей я там, скажімо, позначив би там Остинську кампанію. Что голландскую, что эту самую британскую, да. Ну, их потом было шведская, там, французская и так далее, да, колонизаторские. В этом сенсе для меня значной фигурой был бы Лоренс Аравийский, скажем, там, да, это самое, Роц, там, что-то такое. И, ну, и наибольш таким найбільш проявою сучасного ставлення, да, гэта з'являецца кніжка Руth Бенедикт 46-го года, як она там называлася? Памятаю. Антропологія? Ну да, калі ёй Госдеп Сполучених Штатів замовіў кніжку про Японію, бо яны, разумеўшы Японію, хотели дазнацца, што ж з гэтым рабіць усім, да? Ну, там нечто с хризантемой было, не памятаю уже назву этой книжки. И в 46-м году, после, значит, того, как американцы взяли Японию под свой нагляд, они захотели дознаться, что это такое. И вот яны в этом сенсе такой классичный ориентализм сучасного выгляда. И думаю, что в этом сенсе европейская ориенталистика мае велізарныя поспехи. И гэтым яна адрозніваецца ад усіх іншых цывілізацый, бо нема ў Китаі Собой же китаїстики. И китаистики нема, хоть там яны китайскую свою, это вывучаюць вельмі шчыльна там и падрабязна. У іх нема вывучэння Заходу. Яны Заходом цікавяцца, але ж не вывучаючы, а Ось у арабу була наука про Захід. калі яна була наука про Заход. Захід. Калі була наука. От тоді, коли їх була наука, На короткий час яны былі читали еўрапейцамі. всіх європейських і грецьких І філософів. вернули їх. Вельми уважно вивчали. Всі А так, сидіння засвоювали. ну так скончилося. А так При вони ж этом вони були такими самими, і традиція була інша. І робили вони цілком у своїм виміренні, створали, а не у грецькому. Бо не так, що всі Ну, когда это оставится? Я не ненавижу в своем вымирении. Это вот мой самый влюбленный приклад, когда я хотела разобраться с этими всеми сирийскими, арамейскими группами мову, як вони одна до одної стосуються, тому що коли я вивчала там эту біблійську, арамейську, ну так от за тиждень, один алфавит
і там інскрипції, надписи з одної мови, тоді другий тиждень ми вивчаємо абсолютно інший алфавит, тоді отак от і весь час воно трошки інша граматика, трошки інша мова. І я тоді у сирійця-арамейця, який робив докторат у Льовені, так само докторат у Біблії, причому робив, що усходні люди вельми рідко це роблять. В ogóle не люблять ніякі інтелектуальні речі. Я його спиталася у таких дочиненнях, там, скажімо, до тих сирійської мови, з арамейської. І він мені сказав абсолютно важно і спокійно. Арамейська – це мать усіх мов. Я кажу, что ты маешь на увазі. Я пытаюсь, я хочу разобраться с этими лингвистичными всеми последовностями, сувязями. Он мне кажет, ну а что ты еще сказать? Арамейская – это мать усіх мов, все остальные мовы, это и не походят все. Я кажу, які всі? Ну, скажи мне, які всі? Ну, і там і єврейську, там туди, то, що віддається в семітські мови. Але це погляд знутри, він абсолютно інший, чим дослідження. Це абсолютно відмовлення можливості самодослідження. Ці от як це, коли ще раніше, ще до цих всіх студій, коли в музеї працювала, і знайшли десь некий скрут актори, і наші музейщиці пішли до некого рабіна в Менську, щоб спитатися, вони хотіли каталогізувати цю туру і запитатися, якого вона часу. От вони принесли до цього рабіна, він каже, 6 тисяч років. Ми все розуміємо, там, все добре, але от це конкретно, от це матеріальний артефакт, от це скрутер, якого він часу. Бо як от розібратися, там, ця цьоця, яка там вчилася десь колись на філфаку, вони ніколи з ним не працювали. Гарбін сказав, до 6 тисяч років. І все. А арамейський – це мать у всіх мовах, цьому скрутку 6 тисяч років, і все. От є такі базові правди, які абсолютно не допускають можливості критичного погляду, дослідження, аналітики. Це от, да, це я дудку Дюму європоцентризму. Тобто європейський метод дослідження абсолютно інший. І там і от абсолютно інше і дослідження, скажімо, того самого Китаю китайцями, і дослідження Китаю європейцями приносять різні плани, приносять різний матеріал, з яким можна працювати. І це робить сам Усход вельми цікавий для нас іншою речаїсністю. Да? Бо ми ж все ровно, коли думаємо про іншого, з одного боку, глядячи на іншого, ми розуміємо себе, імкнемося ліпше розуміти себе, а паралельно і одночасово ми переносимо те, що ведаємо про себе, на іншого. І ми, наприклад, тоді шукаємо відповідників у іншим, тому що маємо самі. Ну, наприклад, коли європейці лічать мислення для себе одною з самих істотних речей цивілізаційних, ми шукаємо мислення у їх. Це нема. А? Нема? Невідомо, да? Бо тільки порівнюючи форми мислення і так далі, ми можемо розуміти, а що таке мислення, яке ми шануємо. І тоді, знаходячи логіку, скажімо, навіть кілька варіантів логіки старожитно-індійських, шукаємо її у китайців і не знаходимо. Так, і що? Відмовити китайцям у мисленні з усім немагчыма, бо прояви є, да? Прояви є, значить мислення повинно бути. А як магчыма нелогічне мислення? Я тут пригадаю один эпизод, когда я писал диплом свой по Хайдегеру. Одна из улюбленных цитат хайдегеровских была, по-моему, з листа про гуманизм, про то, что нарешті варто вызволить мову з полона логики и грамматики. Да? То есть вот на это там уршпрахе, да, вот нарешті, как яна в своей стихии разгорнулась и мышление, и мова. Ну и для меня это была худшая риторика такая загадковая, что, ну, вот, что значит вызволить там с полона, вот як ты с полона грамматики там якби вызволишь, там, это логики, там, куды, где, а потом крышечку, ну, коли стал корпаться для себя там вот к этой истории грецко-латинской, то я зрозумел, наколькі
ну, вот, европейские мовы, они скалькированы по вот, ну, грецких и потом латинских грамматиках, что просто вот всю эту стихию мовную, ну и Гайдегер, як єзуїт, який вчився знову ж таки латині і в этой традиции, он, ну, ведал, про что говорил. Это мы уже молодые советские барбары, ну, сприймали это все як, ну, вот такую поэтичную метафору. А для этого вот самое, что не есть такая, скажем, не ведаю, клетка, з якої треба було визволятися. Ну, причому треба розуміти і помацати Калігіха, крапки який для сам клетки. класичний філолог, який там эту старогрецьку і латину, ну, вот, якби ведає, да, то есть, то есть это його професія, раптом почав робити вот этот проект, перекидываючи там санскритське, ну, вот, мислення, граматику, білоруською мовою, і потім там Куліков, Свамова, то есть вот раптом оказалось, что вот сапраўды можно вызволять с полона, да? То есть, и это, ну, я так говорю, что это заявленная революция, якая мусила отбываться недзе там сусветная в Нью-Йорку, да, то есть, насамрэч, она пошла вглыб, ну, вот, белорусского мышления, белорусской мовы, и часом здаецца самим удзельнікам, што як в болото там хлюб вот гэтай ідэі, і вот зноў вот гэтая паверхня такая. Но вот моя ідэя, чаму я хотел менавіта Михала запросить, як бы, ну, сказать, что нет, не хлюб, то есть это вельмі важная, ну, як бы это сказать, важный проект, які нават і не беларускі, ці не толькі беларускі, то есть ён сапраўды, ну, вот, паходзіць ці нараджаецца з самых розных, ну, скажем, там, месцаў культуры, там, і Гайдегер про гэта пісаў, па сутнасці, ў размове з японцамі, і Паунд, калі ён, як бы, глядзеў на гэтыя несчастныя кітайскія іерогліфы в рукописах феналоза, да, то есть вот про гэта думаў. Ну, вот про вызволение. Да? Ну, ось, наприклад, ситуація з граматикою, да? Приходять європейці, історичні лінгвісти, люди відкривають сьогодні санскрит, як старожитної мови, одразу кажуть, що ми знайшли маму всіх мов, все кажуть, ні, не знайшли, нам не подобається. Вот. І починають писати граматики санскрита свої. Німці, кельцы. А то есть, что у них уже есть своя грамматика, да, вот, с таким поглядом, что ему такие вот усход, он сам себе не разумеет, его треба зрозуміти. Он не может сам себе там, на сам себе не глядит. Ну и так само, вот мова, она сама себе не описывает, мы повинны описать. А то, что у них есть, это некие туземные грамматисты, кажется. Как бы проходит, значит, 150 годов, и оказывается, что эти туземные грамматисты, в принципе, их грамматика – это такая мова программирования, якая генеративно створяє мову. Вот, в принципе, то, что находится там в основе сучасного программирования, грамматика Хомского, это генеративный подход, и он вот и есть этот подход, якому там 2500 годов, индусу. Просто выкинули одразу на корень, то есть погляд мовы самой на себе. И до этого все университеты заходние выучают мову по этих заходних грамматиках. На узор латинской написано, санскрит подгоняется под эти латинские узоры, на грецкие это страшные дикие термины, индикативус, парасмоипада, лететь можно от такого варварства. Вот. Этот подручник, который мы сделали, он же абсолютно отворотный всем этим ориенталистским подручникам. Його мета зробити уводі на традиційну граматику, як мова глядить сама на себе. Що, в принципі, чоловік, який вивчив мову заходнім чином, і чоловік, який вивчив традиційним чином, вони вивчать різні мови по сутності. Це не одна і та. Тобто спосіб вивчання, він тим лікою продукт створяє. Коли ти вивчаєш, ти його в собі створяєш. Да? І архітектура того, що ти там настворав, у процесі навчання створяється. А некий ориенталист это и сегодня не разумеет. Ученые сходознавцы, в принципе, переконаны, что какая разница, Господи, по какой грамматике учить мову.
это ж фигня. Выучил худенько за год там в университете по грамматике увидения какого-нибудь и знаешь речь, иди перекладай. Да? А вот что ты там уже перекладаешь? З якої мови насамрэч ты перекладаешь при этом? Ты уже мало кого хвалю. Просто ну, такая вот наивная вера в некую антологию, что ну, мова ж не есть, просто есть. Слово, они такие есть, там, некая реальность такая вот. А то, что это конструируется, это, в принципе, архітектура свідомості певна, що її треба сошити, як вона там конструюється, вони, в принципі, не розуміють. Тобто це некие одинки, там, такі, ну, Джордж Кардон. Бачиш, то, що Міхал зараз говорить, це певне, ну, не то, що відкриття, да? Це певна зміна підходу. Це вельми фундаментальна заява. Але ж, ще треба зрозуміти, що яна значить. Коли я впершиню слухав Міхала, да, для мене нібито відчинився певний там, ну, ось, двері, там, окно, да, у некий інший підход, метод там, і так далі. Да. І я ще до сьогоднішнього дня розважаю про це. Бо, ну, по-перше, я думаю, що орієнталістика – це підманна назва. Да? Бо ну, немагчыма у одним доследовании да, однолькова ставиться до Китаю и до Индии. Ну, настолько разные, Старожитного Египту. ну, да, настолько разные речи, да, что только поверховный погляд ці ангажованы. Географичный. Ангажованы. Політичний. Не географічний, це політичний. Бо, ну, це трохи вбок, да, у Міхала нема замовців на його працю. Звичайно, вся наука будується ось в цих контурах. Да? Контур спорадження нейкої веди і контур її споживання, використання. Ну, те, що робить Міхал, нікому не потрібно, окрім його. Ну, його і того, кого він може сам же заангажувати, зацікавити. Ну, от цим відкриттям. Ты маешь на увазі в социокультурном? Так, так. Таким Социокультурном. Ну, конечно, бо наука – это Можно было социокультурная. бы сказать, что культура потребна, да? То есть это было бы ну, Нет, так, нет, представимо. Як робить генії, вони роблять те, що нікому не потрібно. Ну, да. Тобто Те, чого ще не було. І тут Відкриваєш щось, ескапізм, що да, ви ось хочете. гэты, який тут був узгаданий. Ось Гесе там описував ескапіста китайців там, чи індійців, там нейка. Да. Хуйня вже, якби. Це чоловік, який туди пайшов, і там, і не вернувся. Да? І він так і не стався, напевно, там, китайцем, але ж, ну, амаль що, да? І навіть більше, може, місцями там. Да? А тут є взаємодіяння. Взаємодіяння сучасника з коренями, коли яны там у санскриті, наприклад, знойдуться, да? Узаємодіяння білоруса з старожитним індійцем, там, да? Поэта з сакральним текстом. Ну, нешта такое. Тут заўсёды ёсць вось гэтае ўзаемадзеянне, але ж яны ўсе натхнёныя, ну, менавіта вось гэтым стрыжнем з самого сябе сыходзячага, да? Без замовы і рамак выстроеных. Практичных, ну, неких таких. Ну, да, они могут быть не социокультурных. обов'язково практичные, да. Неких таких. Ну, они могут бути навіть сакральними, там, не веду, якими-небудь яшчэ. Але ж, ось першае, што я хацеў сказаць, што гэта ось розныя рэчы, таму не павінна быць адной арыенталістыкі. Па-другое, з мовамі, да? Мова, ось як у сучаснай лінгвістыцы, здаецца, гэта ўжо больш-менш прынята, мова моўлення, да, праз рысачку, як адна з'ява, а, уласна кажучы, мова – гэта абстракцыя ад гэтай існуючай з'явы. Да? І тады граматыка патрэбна для стварэння мовы як пэўнай абстракцыі ад мовы моўлення. Значит, наоборот. Ні. Чаму? Не, ну, Ну, может быть, я не маю рацыі, але ж ну, я на гэтым скажем, і тады у гэтых фонетычных Структурализм заходит не с того, что он открыл некую абстракцию, он открыл некую реальность, реальность структуры, что вот это уровень мовы, а не мовления, что он, в принципе, есть. Ну, да, то есть, Это тут якби... какая-то антологичная структура была самым великим открытием. Либо не просто сказать, что есть некая там абстракция ну, лингвистичная. вот гляди.
Потым адбываецца анталагізацыя знойдзеных гэтых рэчаў. Я думаю, что спочатку. Это постоянно можем Калі спачатку, у каго? У структуралістаў? позбавить сенсу. Ці ў тых, хто это просто такая першы фінікійскі там алфавіт складаў? Ну, Сосюр якраз это человек, який відкрив антологію Сосюра. А што робіць кітайцам? У кітайцаў вось гэта іерагліфічнае пісьмо, і яно амаль не звязанае з моўленнем. Таму шмат якія народнасці кітайскія, жывучыя ў Кітаі, карыстаюцца пісьмом, а гавораць невядома як пры гэтым. Ну, так не толькі в Китаї, японці карыстаюцца дасюль. Не, а далей глядзі, якая штука, да? Ёсць кітайцы, японцы, ёсць трохі карейцы, і ёсць, ну, напрыклад, в'етнамцы, ці там бірманцы ў Мьянме, да? Якія пачыналі як кітайцы, потым перайшлі на фонетычны лад пісьма. Да? Што адбылося з іх мовамі, светапоглядам і, ну, не ведаю, ментальнасцю. Калі вось гэтыя спалучэнні, да, адбываюцца. І здаецца, вось, напрыклад, бірманцы, яны заблыталіся ў гэтым. Як толькі яны перайшлі на слухавае ці там это фонетычнае пісьмо, яны захавалі яго з, здаецца, 14 стагоддзя. 14 стагоддзе і сённяшняе, да? Гавораць яны не так, карыстаюцца гэтым. Нават спрабуюць знайсці магчымасць сваё моўленне перадаць гэтым фонетычным пісьмом, што не вельмі добра атрымоўваецца, а пішуць, думаюць на пісьмовай вось гэтай мове, якая захавалася з 14 стагоддзя. І вось гэтае взаемадзеянне з часам, з гісторыяй у розных вось цывілізацыях, хай сабе там усходні ці нейкія яшчэ, зусім нязвыклая для нашых стасункаў з часам, з прастораю, з моваю, усімі гэтымі рэчамі. І мы ўжо не разумеем, як мы змяніліся з таго часу, калі пачыналі гэты шлях. Ну, прыдумвалі свае граматыкі, там, не ведаю, алфавіты, там і так далей. Што з намі зрабіла тая мова, якую мы прыдумалі, аформілі граматычна, і далей яна фармуе. Ну, некалі там некие люди придумали, а остальные просто запозичивали. Не так просто грамматику придумать. Культуры, у яких придумали грамматику, они великие культуры. Все остальные просто культуры. Вот. Ну, нават цивилизация. Вот у греков там есть грамматика, все остальные позапозичивали. Индусы, ну, а чему? Грамматика. Чому немагчыма придумать? Калі мы... Грамматика это часто... Не, а як граматика у іераграфічным пісьме перадаецца? Просто граматика і синтаксис это складники мовы. Яны як ёсць. Мовы не бывае без... Вы знаете, что иероглифы есть инский и янский? Але вот И что два иероглифа случаются, инский и янский, отрымывается яшчэ некое слово. Ну, вогуле, это иероглифика, мы просто ничего не ведаем, и ведать не хочем. Письмо, это вельми розные системы. Потому что иероглифы делить на инский и янский, А што, это даст некая немагчыма культура. семіцкія мовы аформіць у іераграфічным? Любую мову можно оформить альбо иероглифично, альбо силабично, альбо алфавитно. Да. У нас як би вот три І основні значить, типи. да. І ось як яно здарилося, далей уже развіццё ідзе ў залежнасці ад таго, як оно здарилося. Вот глядите, коли у нас, вот мы все все-таки, мы все финикийцы, у нас мы все дети алфавитного письма, да. И никуда от этого не делись. И никуда от этого не делись. Санскрит все-таки это больше силабика. А коли силабика по-іншому працує, але іерагліфіка працює ввогуле по-іншому. І тому чоловік, який вигадований, і у якого всі ці нейронні сувязі зв'язані з алфавітикою, він не може охопити вот всього того, що є в іерагліфіці. Я згодний. Тому я кажу, граматика – це придумана річ.
Граматыка гэта частка мовы, гэта як складаюцца словы паміж сабой. А калі б не было у нас фонетычнага пісьма. У нас ёсць у нас граматычная граматыка. Таму і граматыка у нас ёсць. А якая граматыка у китайцаў? Давайте вернемся вот с ориенталистичных дискуссий назад в родный кут. То, з чого ми починали, про те, що це спосіб вертання додому. І глядите, з одного боку спосіб вертання додому і это помкнение, все мы разумеем, что это правда, что это такое вот, архетиповое помкнение для белорусской культуры, чтобы под этим не разумець. Ну, як все разумеем по-розному. Я все так разумею. Да. То есть і кожен вертається, так само по-розному, але сам архетип культурний, это вертання додому. Але при гэтым оказывается, что каб вернуться додому, треба зробити там не сусветную революцию, там, взорвать логику и грамматику, там, вот, деконструировать колонизаторов там, Захода и Усхода, разобраться, як мы думаем, і ці ми думаем в огуле, і ці є сенс вертатися вот, в ті форми культури, вот, така традиційна, банальна там, вестернізація, європеїзація, які ми сьогодні знаходимо, або вот, шукати які праформи. То есть и раптом оказывается, что это вертание додому не такое уж простое помкнение, что оно генерует вот целый шлейф неких, таких надзвичай важных, не хочу сказать проектов, но вот речаў. Шмат знаходак можна на гэтым шляху знайсці. Але ж глядзі, мне калісьці ўразіла і прывабіла вельмі думка, што мы ў летучым універсітэце спалучым аднаго дзеча, вяртаўшыгася дадому сваім шляхам, і другога. Прычым дамы абодва беларусы, абодва вельмі шануюць традыцыю, абодва вельмі ўдумлівыя, і прынцыпова карэктныя людзі. Ён вяртаецца дадому ў Індыю, гэта вяртаецца дадому ў Месапатамію да семіцкіх моваў, да? Блин, штосьці у вас з дамамі. Революція. Я ще почну вертатися, то це буде Китай. Ну так. Я не бачу суперечення. А я бачу. І не просто суперечення, а я бачу наступне, що ось коли пам'ятаєте, ми робили серію конференцій, і перша конференція була присвячена початку. Початок – це інша назва дому. У просторі часу, у чотирьохмірній просторі, там дом наш 10. Вот давайте позначим початок. Ну и коли есть два таких ставлення дома, вот в этой чотирьохмірній просторі, де наш початок? Слухайте, мне падаецца, што гэта абсолютно неслушная ідэя, не то, што антологізаваць, но думаць пра тое, дзе менавіта пачатак. Што ў гэтым, у гэтым вертанні... А я не кажу пра геаграфію, я кажу пра чотирьохмірній простор. Я в сэнсе пра тое, што гэтае вяртанне ў пачатак, яно мае сэнс не ў тым сэнсе, што дзе знаходзіцца гэты пачатак, а што вынікае пасля гэтага вяртання. І сэнс пра тое, што мне падавалася, Ігор спрабаваў пра гэта сказаць, што ўзнікае пасля таго, як Міхаил Баярин вярнуўся да санскрыта. І справа не ў тым, што цяпер это Вільна наша, і это самае, і яшчэ і гэта наша, і то наша. Справа ў тым, што з гэтага з'яўляецца. І тут з аднаго боку, Ігор кажа пра нейкае улоўнае, нейкія праекты ці нейкія рэчы, які паўстаюць. А з іншага, для мяне, мне не хапае зразумець, а што менавіта паўстае. Не ў сэнсе таго, што я не ведаю кнігі, не ведаю гэтых людзей, а як зразумець, а што паўстае сённяшняе. А як ты гэта зразумееш, пакуль не вырашыш пытання? Дзе пачатак? Не просто пачатак. Это, напэўна, не самая слушная знаходка, знайсці гэта і гэтую стэреаскапію задаць. Паглядзі, скажем, і Міхал, і Ірына кажуць, давайте пойдем дадому, до пачатку, і кажуць, давай пойдем разам.
Вот І- они ж так не кажут. Почекай, а яны не кажуть, я уявляю собі. Нам может не уявляется, А тому нам що, не кажуть. а тому що, Ну, глядзі, практикування. яны пайшлі ў розныя бакі, Ну, замест таго, каб ісці ў адным. почему замес? Слухайте, вось Бо тая пайшла ў семіцкія мовы, не, я пытаюсь не Пошел куда сам- пошли, а чему Тут же- замес? Тут же важно не куди Куди пошел, а что з якою что задачею. принес? Почекайте, Тому що, а глядзі, мені важно разом. Разом, Ну, так- гляді, ну. Ірина, ідучи, скажем, туди, говорить, що ми живемо в нібито християнській культурі, в мові і культурі, яка протята всією этой символікою, іменами, то есть, ну, от якби Ну, там, ну зрозуміло, так. календарним часом, но все це мертві знаки. Яны для нашої реальності, якби, і, ну, і для нас нічого не говорять. А давайте-ка, якби, ну, от, роздеремо все це і поглядимо там генеалогічно, і як це все починалося. Да? То есть это, ну, от, вертання, то есть вона починає от, з реальності, умовно кажучи, тут і тепер, і вертається туди. Да? Мені здається, Міхал ну, якби починає зовсім з іншого. Да? Тобто він говорить, що, ну, умовно кажучи, що окей, знаки можуть бути які завгодно, там, мертві, там, оживлені, ми можемо все розуміти, якби це імени і схеми, архетипи біблійні, да? Но все одно повстає питання от, ніякого лам, тобто цієї мови, ну, от, як генеруючого принципу, що може бути в самій основі. Не, почекай, это ты уже придумал. Ну, все мы придумали, Того, что все, ён- да. И он подтвердить альбо нет, да. Гляди, вот вельмі істотнае пытанне у Тацяны, да? Калі ты ідзеш кудысьці і маеш досвед, потым до тебе прыстае іншы чалавек і пытаецца: а што ты там знайшоў, пакажы. Знаходкі з'яўляюцца функцыямі шляху. Ты нічога не ўбачыш до таго моманту, ці не будзеш вартасці ведаць, да? Калі ты не ведаеш шляху гэтага. Міхал хадзіў такім шляхам. Ён мае здабыткі. Гэтыя здабыткі ён імкнецца нам паказаць. Мы гэтага не зразумеем ніколі, пакуль весь гэты шлях цалкам не асэнсуе. Тое самае з Ірынаю. А калі яны, адштурхоўваючы ад ну, уласнага дому сучаснага, пачалі вось гэтыя раскопкі, гэтую археалогію, гэты шлях да пачатку і разышліся ў розныя бакі, то гэта нам ставіць праблему. Да? Нам праблему, бо мы не можам раздвоіцца і хадзіць. Міхал з сябе бярэ матывацыю, можа ісці куды заўгодна. Ён пайшоў і, па барабану, ну, што мы пра гэта думаем. Ірына, насамрэч, таксама. А я так не умею. Я так не могу разорваться. Ну, ну, красиво. Причем я не могу разуметь, что это... Это некий такой колониальный проект Беларуси, ну, послать своих тетрадоров у разные баки сусвету, как собрать на себе и, ну, выбудовать самих себе, які... Мне здається, что вот отдельная розница вот в этом подходе, вот, коли формулировками поспробовать это не выявить, что Михаил каже, это вертание додому. Я не сказав, що А, ти не казав. говориться це додому. Да, Да, вот мне нема Наголос точно что мне нема ніякого вертання додому, мовлю ніякого вертання. Это худший справді вот это приход у себе, приход, вот это прочинання, это очумування, это розуміння, это вот бачення, чому воно так, откуда воно так. Ну, Смотрите, чому чем я так сформулировал там народину ориентализму с духу поэзии, не из-за того, что я верю в ориентализм. Початку вірив, що перше, що ми якби почнемо з чого, це розтопчемо цей орієнталізм і от, якби не застанеться нічого. Але просто от, я розумію, може бути, якби це довге читання Фуко, так це приводить, наскільки часом нормативна і архетипове наражається з одинкового. Тобто мені було цікаво, а ну, так отрималося, що ну, ми з Михайлом давно знайомі, там, з середини 90-х, що я просто назирав, от,
эволюцию, ну, звонку ясно, я не знутрі, да. Пошанцевал, я застал Михаила уже готовенький. Вот. А я видавав першу книжку поезії, да. Вот. І класична філологія, поезія, там, якби, сарматизм, потім нігілістичний період, часопис «Нігіл», ну і потім, якби, і сам приход вот до этого, да, до традиції, до мови, там, до стиплого самовизначення, там, що я хроматист, якби, і з другого боку, наоборот, зовсім не стипле поширення, скажем, самої ідеї там, граматики і граматизму, ну, вот, в таку метафізику. Да. То есть вот это вот мне цікаво. То есть як і чому, то есть ясно, що це занадто нахабно, такий сеанс саморефлексії, ці психотерапії, ці там юнговські ті штуки. Тобто, от як можна було, починаючи там з класичного білоруського націоналізму і, скажімо, і класичної філології, врешті-решт так далеко зайти? Чи є тут вот некая сквозная... Может, это, что мы живем на неком там Заходе и Европе. На самом деле, для нас Беларусь такая самая Индия, як і ми її всі знайшли так само, як в этот час, коли у нас з'явилась такая великая свобода и пустота, еще не заполненная ничем, люди открывали для себя Беларусь ровненько так же, как там сознание Кришны, Блаватскую и все остальное. Ну, того же рода свобода, того же рода фантастика, это не просто там нечто успадкованное по традиции, там ничего, кроме Советского Союза, по традиции не успадковали. Вот. А все остальное мы взяли, там, нашли, открыли, добыли. А зараз задним числом говоримо, традиція. Сябра, можна додати трошки до вашого ток-шоу? Так долучайся, ближе. Ну, мы зовсім не такі, як 20-х годов генерація, які там повставали супроть панов там, і соціалізму. Да? Для нас Беларусь это такая фэнтези. Ну, видиш, не такая же тут і зовсім фэнтези, да, бо Ігорю згадав сарматизм. А чим був яшчэ в нас забавили вашей нашей Нивой, этой, там, як не фэнтези? Это все фантастичная країна, яка у нас под ногами тут невідома абсолютно. Вот. Чому ми часом повторяємо тое, від чого нас відділяє там некалькі стагоддзяў, амаль у тих самих схемах. Причым канструюючы наново гэтае все. І вось мне ў гэтым сэнсе, як чаму пачаў, да, Ірина шлях даў Дубінецкі і там, не ведаю, даў Баяріна, да? А ты узгадаў сарматызм. Калі паўставала пытанне пра існаванне ліцвінаў, там, двух народаў там, і так далей, да? Пачалі шукаць карані. Таксама пачалі рухацца да пачатку. І адны вырашылі, што трэба ісці да Палемона, там у римско-латинскую историю, другие у сарматы. Все были буддийские фантазии такие. Не, почекай, Ігор. Яны заблыталіся там. І тады тыя, хто паверыў у гэтыя міты, ну, напрыклад, Палемона, да? Яны накіраваліся туды, нешта выкрышталізавалася там, міталогія стварылася, і вось з Жамойта стварыліся сённяшнія літувісы. Мы вельмі разумныя. Мы, на гэта глядзелі як на баўленне пэўнае, да? І так і не сталіся нічым. Зараз раптам наша Ніва ўзбудзіла цікавасць, там фантазіі пайшлі там, і так далей, і тут Дубінецкая і Баярин, як тыя самыя адукаваныя феадалы і шляхта 16 стагоддзя. Адзін за Палемонам на Блізкі ўсход, другі у Індыю, да, арыйскіх гэтых самых, да, і пайшлі сабе. А куды хто ходзіць? Навошта гэта? Дзе там гэты контур ужывання гэтай веды, якія яны здабываюць па ходу? Ім па барабану. Ну там что-то есть, это все Так такое Разная программа. Ну, Павел хотел доучиться, что ты сказал. Так, у меня такая реплика. Я хотел бы трошки ускладнить перспективу. И
дадаць яшчэ аднаго культурнага героя ці антыгероя да вось гэтай мазаікі, каб вам зусім проста не было. Ну вось дасюль ўсё ў асноўным вярцелася, што вось мы ходзім туды, нешта там бярэм і вяртаемся назад дамоў. Такая метафора звароту дадому, взяўшы нешта такое, што мы на аснове чаго мы пазней можам зрабіць нешта сваё. Вось гэты шлях на ўсход дзеля чагосьці здабыць, ён, в прынцыпе, для еўрапейскай культуры традыцыйны, натуральна. Гэты талант на хост насвоілі яшчэ крыжакі, насамрэч. Калі пачалі вяртаць еўрапейскую антычную культуру назад. Ну, фактычна, можна казаць раней, але прынамсі ў гэты час там генуэзцы трошкі пазней пачынаюць гэты весь арыенталізм. І гэты шлях вядомы. Я пра яго зараз не хацеў бы больш казаць. Мне вось цікавіць у гэтым сэнсе іншая перспектыва, за якой я зараз з здзіўленнем назіраю. Ёсць такі ў нашай прасторы таксама цікавы персанаж Андрэй Шуман. Філосаф, які трохі паехаў на іудзейскай логікі, з'ехаў зараз у Польшчу, там загадвае кафедрай філасофскай, ну неважна. Не ў гэтым сэнс, сэнс у тым, што апошнім часам, ну як, гадоў 5, ён практыкуе тое, што фактычна займаецца вывучэннем класічных індыйскіх тэкстаў, прычым займаецца вельмі цікавым іх вывучэннем, цікавым ракурсам гэтага вывучэння. Ён фактычна спрабуе адзін у такім, можа, трохі фаменкаўскім духу пераканаць, што вся вось гэтая ведычная індыйская культура на самой справе гэта ўсё позні элінізм. Мову ведае? Ну, ты яго сам можаш пытаць у Фейсбуку, ці ведае ён мову, ці не ведае. Ён прынамсі апяруе так, як гэта робіць, ну, хаця бы паверхнёвы знаўца мовы. Ён можа там гэтыя санскрытскія словы чытаць. Справа не ў тым, наколькі ён добра ведае мову. Справа ў тым, што яго зусім іншы падыход, калі казаць пра ягоны арыенталізм. Гэта не падыход навукоўцаў, еўрапейцаў, які прыходзяць, нешта там апісваюць, пазначаюць гэта чужое, там не наша, мы гэтаму пададзім форму і забярэм сабе. Насамрэч, якраз індалогія менавіта гэтым і займаецца. Гэта элінізм, а гэта там. Не, а ў яго падыход, як я бачу яго зараз, апошні яго тэкст, Буда гэта ўкраінец. У якім сэнсе? Ну, ён, я кажу, гэта трошкі такую фаменку ўдае. Але ён там прыводзіць такую аргументацыю кшталту таго, што карані паходжання рода Шакія, з якого паходзіць Будда, яны скіфскія, фактычна. Скіфы для яго гэта спадчыннікі элінісцкай імперыі, і фактычна будызм атрымліваецца такая ідэалагічная праекцыя позняга эліністычнага свету. В гэтым сэнсе, я зараз сканчваю, да? В гэтым сэнсе атрымліваецца, што гэта не шлях з усходу на захад. Ну, мы звыкліся, што мы ад арыйцаў, ад індаеўрапейцаў, адтуль прыйшла цывілізацыя, прыйшла сюды. А гэта шлях адваротны. Еўрапейцы пачынаюць казаць пра тое, што цэнтр, аказваецца, быў не там, а цэнтр быў тут, а мы, аказваецца, гэтых самых індусаў навучылі і Бхагавад-гіце, і іхняй логіцы, і ўсім астатнім такім штукам. Так гэта было яшчэ ў Нюрнбергу ў 30-е гады 20-го стагоддзя. Я не верю, што ты сапраўды на поўным сур'ёзе прапаноўваеш нам абмяркоўваць Шумана. То есть мы, по-моему, не заслужылі такой кары. Нет, мне цікавы ён менавіта як персанаж, таму што нават калі... Цікаўся, я его забанил яшчэ 5 год таму, так што, скажем, мне ён як персонаж не цікавы. Ну, мне цікавая вось гэтая перспектыва. Яна ж зараз, паглядзіце, яна зараз не толькі ў Шумана.
Вось гэта ідэя, наприклад, Пробач, я буду жорстко формулювати. добре. Это спроба втиснуть трэш у, скажем, ну, умовно кажучи, ситуацию спокойной размовы. Да? То есть мы с этого начинали, вот якраз того, что в свете такого тотального трэшу, подменов и имитации, ну, идея семинара сконцентрироваться не на вирусных, ну, вот таких вот героях, які втискивают себя повсюду, куди тільки можна, а на справді важних речах. І ми обмірковуємо от важні речі. Слухай, Ігор, Що думаєш, що ти такого ж самого робиш? насамрэч важная Я рэч, з цікавістю його самого послухав, його ідеї. Причому тут що? у яго няма ідэю, ён толькі Шумана можа пераказваць яшчэ Валенштайна. Это іншая справа. А што рабіць з Фаменкамі? Вось чаму, а? Нет, ну сапраўды, здаецца нічога, да? Бо калі паўстае вось такая штука, да, то нармалёвы, кемлівы чалавек, ну это ж не варта ўвагі, не варта абмяркоўваць, да? А потым раптам акадэмікі там, Академики. хтосьці там пачынае это вывучаць, да? І потым яны кажуць, ну блин, а чым гэта лепшае ці горшае за фаменкаўскую там храналогію ці штосьці яшчэ? Это ж такая самая прадукцыя, там, не ведаю, мозговой працы, да? Вот чым Шуман, чаму ты забаніў Шумана, я там калісьці забаніў Шумана, да? Чаму? Да? А при гэтым Шуман кажа, блин, у мяне это самое Хірш у кішэні там, а у вас? А у мяне там вось гэта цытаванне, я загадчык кафедры, а вы? Мы рады за яго. Не, конечно. Люди, правда. Як мы ўспрымаем вось гэты трэш, і чым мы адрозніваем трэш ад, ну, хай сабе экзатычнай, хай сабе вельмі своеасаблівай, да? Інтэлектуальнай працы. Атакаванне трэша само як бы пераўтвараецца ў Не, ну, трэш. в принципе, цікаво, тому що, в принципе, мне, наприклад, неприємно, коли мене в этот трэш там Да? отправляють. А насамрэч для індологів, наприклад, все, що не індологія і про гэта, це вже Фаменковщина Фаменко і і трэш. це, Ну, да, в принципе, на свою такую вот, не знаю, там, на мышление в этой сфере ты права не маешь, потому что, в принципе, это сфера ориентализма. Там мы головные, там наши правила. А когда приходит человек и спробует нам разводить там эссеистику, там, ну, так просто там себе не поводить так. Там треба там, займатися аналізом криніцу, там, бібліографії. Это добра ты ведаеш Ніхала там з дзяцінства, да? Я ведаю яго недавно, але ж, ну, уразіўся там чымсьці, да? А для людзей дысцыплінаваных, для людзей з пэўным сацыяльным статусам, ён такі ж Фаменка. Не, неправда. Чому не правда? Для, ну, что-то мы кудись... Ну, Ігор, ти ж сам ведаєш, що коли він пойде до тебе в академію, почне читати лекцію по свамові, хутчэй за ўсё большая частка твоих академікаў збяжыцца і скажа, што вы прыцягнули. 90% скажет, блин, зусім вар'яцтва нейкае, да? Тыя, хто штосьці разумее, пачнуць вось гэтыя сацыяльныя высоўваць аргументы. І ўсё. Вот это вот такая релятивизация, супроть якой я вельми жестко выступал бы. Это, как правило, там инквизитора, вот тебе там что-то было да, на семинаре, да? Потому что это саморазбурение некой схемы, вот, как бы, ну, такое вирусное саморазбурение вельми важной работы. Да? То есть сумневы и, ну, такие, скажем, не самозахопленность, ну, мне здається, це важна річ, так, і ну, тут нема там забронзовілих героїв, які про себе ну, вот, думають, там, ну не ведаю, що. Ну, про себе ладно, а коли мы думаем про яго. А тут есть, ну вот як бы это сказать, то есть я все ж таки за репутацию, консенсус. Вот мы с Валентином Гудовичем часам, ну вот, коли много ходили, коли ён яшчэ не адпаў сваю адлюдненасць, ходили по Минских улицах,
і обмірковували різні тексти, які з'являються, от ми часом казали, а от як ми познаємо? От часом тобто, чоловік тільки які перші тексти пише, і вже бачимо, що там, от він думає, да? Тобто, от щось здарається фантастично пригоже таке. Да. До чего вы додумались? Что не инструментализуется эта здольность. Просто альбо ты долучена до этого кола, и у тебя есть эта здольность, и ты мусишь просто, честно сказать, что да, у меня эта здольность есть, отчувание мышления и отчувание мышления в інших. Ну, Игорь, так же ж нельзя. В демократичном громадстве нельзя, а вот якби... А у нас Не, нормально. я не верю. Ігор, ти зараз поетизуєш. Я коли мав таку ж прихильність, наприклад, до Шумана, я її не маю. Я мог так само сказати, він геній, який нечто там Да, робить. ну, Павел, ты читаешь Шумана, мы с Игорем не читаем, а лишь я час от часу, читаю. мне это самое, Я тебе посылки зваливаются. И вот, например, Шуман там ставится до Дубинецкой, да? Як ён да яе ставіцца і што ён пра яе гаворыць. Я не ведаю, ці гаварыў ён штосьці пра балярина, да? Ну, пакуль на воздух. Да. І глядзі, Ігор, вы з Акудовичем маеце вось гэтую здольнасць, да, адчуваць. И ты маешь, да? Чакай, Николай. я маю, і Шуман мае, напэўна. Чаму мы павінны адмаўляць Шуману, да? Шуман мае не гэта. Ён калі кажа наступнае. Глядзіце на яе працы. У яе няма хірша. У яе няма добрага дактарата. Ну, Які яна пасля этого спецыяліст? да. Вось што кажа Шуман. І ён кажа, нібыта аб'ектыўная рэч, а не твае Ну, спачатку ён адчуў, што яна не такая. А потым уже знаходзіць вось гэтае абгрунтаванне. Слухайте, ну вы зараз якби развели по двух абсолютно таких канцавых, да? Одно гэта вось то, што Ігор кажа, адчуванне того, што я могу адчуць, і гэта ніяк немагчыма падзяліць. Ну, одно можа з Акудовичем гуляючы. А другое гэта нейкае аб'ектыўнае праз хірш. Ну, гэта таксама зразумела, што это пэўнае глупства. Нет, чекайте, у меня есть иншие, Слушайте, у меня есть методологичные Все, что критерии. ты говоришь, я просто не верю, что ты вот сидел, слухал там своего одноклассника, да, то есть с яким вы сябруете, ведаете, и войшов у нашу размову с Шуманом и Хиршем. Шуман у дадзеным випадку для мяне той самый інший, якого можна То есть поглядець. я бы жестко формулировал, что это такое вирусное разбурение самой размовы, да, якая вот для меня теперь просто разваливается на кавалки в вынику такой вот твоей продукции. А ви не зауважали, як ви в люстерку ось так кинулись? Замкнулися і крутитесь у одному колі по 10 разів. И тебе это раздражает. Что нам это выпали Трошки сегодня доехать, это ориентализм, такая подороже Украину Усходу, Вот, да, я... там все некие меньшие Что нам это дает? выражаетесь. Просто от є випадки білоруси, які вам А можно я так само скажу, раз меня запросили? До речі, Ігор, давай мы не будем размывать жанр. Да? Мы домовлялись. У нас Распытывать, а у вы... нас есть обвиняемый, и мы перекрестный допыт Я робим. уже Да? вот А готова. ты уже всех сюда готовый посадить, блин. Давай триматься жанру. Вот мы говорили про грамматику. Мова, з якої граматики ти її учиш, в принципі, вона отримується різна мова. Важно не тільки, що формально ці тексти на этой мове написані нібито на одной, але чоловік, вивчивши граматику на одной мові, фактично має справу інший. Хоча формально вона нібито одна. От є які тексти, написані на санскриті, вони нібито одні і самі матеріальні для індології, наприклад, для традиційних пандитів, а структура мови, яку вони утворяють, як читати цей текст, вона в них різна. А теперь перенесем это все в Беларусь. Вот у нас есть корпус текстов белорусской традиции. Вот там фольклор, вот там 19 столетие, вот там 20 вот сучасная поэзия и грамматика белорусская. Такое, например, там в 19 столетии, ну, как и все европейские грамматики, написали так же самое. Да? А
што калі можна гэтую самую ситуацию узнавіць, да? Што можна вырасціць гэтую самую мову з нейкай іншай граматыкі. Вот нібыта тую самую. Да? Што калі ёсць, напрыклад, індыйская традыцыя з корпусам санскрытскіх тэкстаў, у іх ёсць граматыка, з якой гэта мова вырасла, ёсць заходнія людзі, которые са сваёй граматыкі вот, могуць генераваць гэтую нібыта мову. Да? Ёсць вот, беларускі корпус, да? И нема белорусской грамматики. Есть такая вот латинизованная грамматика, которую мы вот как штамп взяли там, откуда могли. А что, коли можно вырастить белорусскую грамматику, да, с белорусской же мовы, вот, маючи это на увазе. Да? И что отрымается? Отрымается, что с одного боку мы, как грамматист Панини, что он зробил, он с одного боку вырастил такую грамматику, которая могла генерировать ведычные тексты. А з іншого боку, пасля яго і ўзнік санскрыт. Гэта мова, якую пачалі ствараць уже не так, як стваралі раней, а з ягонай граматыкі. Да? Вот, ну, в принципе, я думаю, что галоўная вынік такого падарожжа — это ідэя, так, мы ее назвали «Спамова», да? Это ідэя про то, что беларускую мову можно вырасціць з беларускай же граматыкі, з іншай. Да? І магчымасць яе, гэтай мовы, будуть вельмі адрознівацца ад магчымасцяў той мовы, которая была. Хотя формально корпус текстов будзе у іх адзін, это будзе нібыта одна и та самая мова, это такая колоссальная диверсия. Да? И в поэзии, глядите, она уже працуе. Это поэтичная мова новая, которая зараз ствараецца, она уже зусім іншая, чым была. И магчымасці гэтай паэтычнай мовы фундаментальна іншыя. Глядите, як піша Галина Сівченко, Катерина Массе. Вот. Это не просто некий плагиат Куликова, это абсолютно іншие поэты, абсолютно з іншими магчимостями мови. Да? І от люди, які роблять мову з іншої граматики, для них це просто некие недоступные виміряння, але то, що це більше, то, що це інше, то, що тут просто некий космос сенсов, который з той граматики не створиш, это видовочно человеку просто отчувально. Это как вот ты маешь справу с нечим таким іншопланетным. Вот. Я думаю, на самом деле наступства могут быть там колоссально больше. Эта перспектива нас оправдує, чому я знав, що такі з духу поезії. Да? Правда, это в поэзию перехилилося худшей, а не... Но в такую поэзию в широком сенсі. Тут важно ж якби не просто там вершованная форма, а само ставлення до мови. Тому що... Ну, да, в широкім сенсі продукування не тільки сполучення слова, а сенсу. Да, праз гэтую іншую мову, створаную на падставе іншай граматики. И тут вельмі істотна разрывать, ну, те самые деривативы, да, словаў, там, спалучэння словаў, якія ўбітыя у пэўную традыцыю, там, не ведаю, вершаваную, ці празаічную, там, ці дыскурсіўную і так далей, разрываць і вяртацца, ну, вяртацца зноў дрэннае слово, да, звяртацца да ну, карэнных сэнсаў ці карэннага нават не сэнсаў, а зместу, да, гэтых рэчаў. І ствараючы на падставе уже іншыя спалучэнні слоў. Не толькі для прыгажосці, скажем, як у паэзіі, да, а і для асэнсавання. Іншага асэнсавання, і тут уже нават немагчыма сабе ўявіць, а што можа апынуцца за межамі гэтага іншага асэнсавання. Все, што заўгодна. В этом сэнсе можна на гэтай падставе и Библию переписать. Перечитать. А? Не переписать, а перечитать. Ну, а это такая речь, да, переписывание, перечитывание. Вот, одно с другим связанное. Ну и историю свою, да, генеалогию и так далее. И сапраўды, калі... Ну, але ж, як это можно робить без, скажем, без трансляции?
Я не разумею, що... Асоціація в якім сенсі? Ну, ось, Складаючи ось гэта- Міхал назвав двох поеток, да? Які кажуть, ні, яны не калькують Кулікова, скажем, да? Яны свое роблять на агульних Подставок. Ну, на подставах, агульных да? граматах. Вот. Ну, ён же ж з імі нейкім чынам пра гэтыя агульныя падставы У школе гаварыў, были, да? так? Вось, ну, А? ну, у школе они были. Ну, вот его семинары. Мы были, читали да. семинар, да. Ну да, что-то Я такое, да. пугался. Вот. А калі гэта не выходзіць за межы вузкага кола добра знаёмых паміж сабой людзей, то гэта ну, яно не потрапляе ў культуру. Вот. А наше место, в якім ми спираємося, якраз ну, було задумано як задача зробити гэта відавочна. Ну, приадчиніць, зрабіць, да. Ну, памятаеш, мы збіраліся, прэзентавалі гэтую кнігу в кнігарні Логвінова, калі яна толькі выйшла, і я прагледзеў там как бы гэтыя відэо і фотаздымкі, і зразумеў, што вот ёсць нейкая логіка ці праўда, што сапраўды важныя рэчы, там, кнігі, ідэі, яны мусяць адляжацца. То есть часам мы чакаем вот імгненнай нейкай рэакцыі, там, грамадства, там, шырокіх колаў, сяброў, знаёмых, да? А вот яны мусяць прарасці. У меня даже дома еще штуку стоит. Прорастает. То есть гэта, ну, вот гэта такі доўгі, цярплівы працэс, ну, вот расшифровки, ну, тлумачэння асобных там рэчаў. Маскіншы каже про те, що ну, якби для розшифровки Трансляція, да. треба хтось, хто буде розшифровувати і принаймні ну, спробувати розшифровувати. Но не самі яны, то яны-то Ні, ну я ж про себе і кажу, устаўленне да іх. Ну, Да? так. Я лічу, што кніжкі не прачытаныя не існуюць. Так. Тэксты не прачытаныя, не абмеркаваныя не існуюць. Ідэі, не патрапіўшыя умоўлення, не умову зафіксаваны, умоўлення ўзаемадзеяння людзей не існуюць. Існаванне паўстае ўсіх гэтых рэчаў толькі праз, ну, не ведаю, калі ўжо так это спрашчаць, праз семінар, праз вось такія размовы там і так Ты далее. не да. веришь И в коли- поэзию Куликова? А? Ты не веришь в верши Куликова? Что они лепш могут Это закануть, чем любые поэтичная традиция. У семинары? нас, Не, в принципе, видишь, нема да. проблемы с поэтичной традицией в Беларуси. У нас Да. очень мощная поэтичная традиция. А вот наша... У нас нават зашмат поэзии, зашмат вершаў. Так, то на питание, что начинаючи с поэзии, люди могут засекаться. Саме форма дихання. Основа якая зависит. Просто как бы, про поэтов глупо думать, что некие претензии, что там их там мало читаешь, они вот, и живут какие-нибудь, да, ну, а что, какие до его претензии? Он вот потрапляю в культуру и все, всякие Ну, шарпузіння поэтому я поэтичной традиции после, он сильная справа. Так и с гэтыми тремя, поверьте, как бы, их уже с традицией поэтичной никто никуда не выкинет. Там, может, Хадановича не будет, а я не буду докладно. Так тут гаворка про што? Вось пачынаецца паэтычная традыцыя, замацоўваецца, напрыклад, пэўныя словы. Калі яны замацоўваюцца праз паэзію, а Ни слова, ни слова. Там есть некий способ вырабіць поэзию. натуральна. Поэтично Ну, есть. спачатку, когда будуць перш незнаёмыя словы, які Знаешь, могуць патрапіць Куча народу робить некую поэзию. І раптом некий чоловік знаходить нечто інший спосіб поетичного. І раптом усі яны робляться банальністю. Хотя, в принципе, для читача свого часу яны все ще робили поезію. А після гэтага одного яны все роблять банальність, а він поезію. Михал, а вот ну апроч ну вот про поэзію зрозуміло, апроч поезії, виходи у якби ну інші ну сфери, да, не ведаю, там гуманістику і ще кудись, вони є? Ну, апроч ось в этой книжке. Я так розумію, що Ну, як би я так думаю, от тут історія про, там, не знаю, санскритська мова, така дорога дисципліна. Откуда повстає там санскритський інтелектуальний стиль? Як розумний чоловік на санскриті виражається? Коли от я не хочу бути раціональним, там, доказувати нечто, вивчати серйозно, там, спосилатися, цитувати, він в цей стиль виникає над поезією. Это интерпретация, да? Так, і він починається з інтерпретації поезії.
В принципе, это такие комментарии на комментарі, там, і возникає некий особливий від раціональності, такі вельми яскраві. В принципі, Шанкара, там, Веданта, это все раціональні тексти, там мистика не місце. Там вельми така логічна розмова. І з іншого боку, це неможливо було без граматики. Тобто ці тексти вони опираються на граматичні можливості, які мова цілком зміняється. Наприклад, Веди, там просто доволі скази, там на 2 рядки, сказ, там 2 рядки. І про індійське середньовіччя, ось такі здоровенні скази, у яких много-много слов злеплено в одну такую саму, одно слово, и некий в конце дієсловчик там. Тобто это скорочение синтаксису у некое одно великое слово всего, там столько всяких мысленчих процедур за этот час удалось. Мы зараз читаем мову, яка була там 100 років назад білоруську, да, і сьогодні. Ми довольно різні мови, і не тільки по лексика стала інша, вони створюються з некого іншого бекграунду, вони створюються з іншого каркаса, з іншого фреймворка. Да? Тобто чоловік сучасний, який говорить по-білоруську, він просто її генерує зовсім інакше, чим там, Франтишек Богушевич. Мы можем со 100% певністю сказати, що про 100 років ми здивимося так само тому, що писалося зараз. І від нас, на самом деле, вельми залежить, яким буде цей каркас мовний, цей фреймворк, з якого мова буде створятися. Ми можемо робити його свідомо, це може бути не сюрпризом для нас яким-нибудь, а це може бути нашою конструктивною діяльністю, цей фреймворк створати. В принципі, поетичні мови, яка різниця, в якої сфері мовлення ці мовні інновації робляться такими, паттернами, такими шаблонами? Ну, я думаю, що є Велика різниця, да. Ось, я, знову ж, якби, маючи вельми малое дочинення до поезії, я уявляю, що все ж у поетичній мові є некий, одразу ось гэта карт-бланш для якби новых формаў і новых вобразаў, праяваў. То бок там гэта якби добра, па прынцыпе. Напрыклад, навуковай мове там ці незразумеласць і неспалучанасць з астатнім, гэта хутчэй мінус, да? Тебя не разумеюць, ты там дзівак і так далей. То бок я думаю, што тут гэта трохи іншая. Тим не менш, поетичная мова створяє такий високий стиль, вона устальовує. Це некий пафос. Коли чоловік хоче бути високим, він починає тут брати слово, він починає тут брати штампи, конструкції. Він, коли хоче виступати в цьому пафосі, да, що робить русский чоловік, коли хоче бути високим? Він починає говорити старославянізми всякі. Любой, самый просто человек, коли в магазине скажет, ибо там что-нибудь такое, да? Вот. Як только в белорусской мове з'являється полюс високого стилю, там, через некоторий час, коли это все-таки робиться уже часткой традиции, человек починає на цей високий стиль, не на чужий, там, а на свой уже орієнтуватися. Я хочу быть высоким, тому я буду говорить, як Ігор Куликов, да? Вот наш Пушкин. Я не... Потому что зробив Пушкин в російській мові? Він зробив її свободною для виказування. Вона була вельми така закостенела, но її вірші писати було незручно. А раптом оказалося, що це можна робити з великою свободою. Да? В принципі, Ігор Куликов дозволив собі у поетичному мовленні більш за всіх, хто писав раніше. В принципі, це велика заслуга. В принципі, така революція поетичного мовлення в наших очах відбулася. В принципе, я думаю, это працує навіть про поэзию. Глядзі, Ігор, орієнталістика, в моїм худшей уявленні, да, у 18 столітті народилася з освітництва і романтизму, які відмовляли поділ культури на високий штиль і низький. Да? Тобто вони убачили мастацтво у низькім штилі, у народній культурі, і праз гэта яны змаглі ўбачыць вартасці мастацкія ў іншых культурах. В этом сэнсе раскопкі готыкі Гёте
і яго зацікаўленасць японскай гравюрай, да, гэта аднаго кшталту рэчы. Ну і зварот да фальклору таксама, да, адчынілася прастора культуры, да, калі знятая была вось гэтая мяжа паміж высокай і нізкай. Тое, што тая ересь, якую зараз несе баяры. Трэба ўсталёўваць высокую культуру, бо пры наяўнасці гэтай мяжы высокай і не вельмі высокай культуры, скажем, да, паўстаюць апірышча для, ну, не ведаю, творчага стаўлення да мовы там, і так далей. Да? Не стыхійнага, просто так, вось як стыхія фальклору, там народу мяняе мову, а творчае стаўленне да гэтага. То бок свядомае, адмысловае, там, і, не ведаю, ўжо мэтанакіраванае ці там каштоўнасна накіраванае. Да, мата все на творчесть занимается. Больше он умная речь, чем творчесть. Творчесть у широкім сенсе, да? И нават творчесть у широкім сенсе это вельми узко. Потому что тут есть больше Что подставная может быть речь. больше глубокое за творчество? Ну, скажу, что Творение. аналогия. Зараз тут... Можно я так само реплику, как завершить гештальт вот этих маленьких реплик? Я бы, ну тут прозвучала такий элемент критики, да, уже проекта, что это устаревание, ну, можно пригадать там идею культуры великого стиля. Я бы по-іншому сказал, что вот проект сформулирован, ці там якби сама, ну, назовем його проектом, да? І він реалізується, справді повстає поезія, і повстає спроба, і перекладена граматика Паніні, і я думаю, що і будуть вгризатися якби в мову, і справді поезія, ну такий, скажем, вибраний топос, вибране місце, плацдарм, полігон, де все це якби, ну, от, обкатывается. Но моя заувага хутчэй да гэтага праекта і да паэтаў, якія в ім, скажем, выступаюць в якасці дэміургамі, што паэзія гэта не толькі словы, не толькі якби, вот, якби гэтая сама матэрія, але і яшчэ і сутнасная эмоцыя. То есть недарма індусы гэтыя 9 эмоцый, здаецца, яны якби вызначалі. І кожная висока поетична, і не тільки поетична культура, і вона так або інакше приходить до саморефлексії і класифікації. Ну, пригадаємо, це японські там Юген, там Сабі, і так далі, і так далі. Да? Тобто кожна культура. От ми, мені здається, ще, ну, головна проблема поезії Куликова, що то, что отсутнічає, якби, вот гэты пласт, да? Но отсутнічає як певний, Які пласт отсутнічає? Ну, емоції, да? концептуальні емоції, сутностні емоції. Що вони там отсутнічають? Ну, это мое свеження, як читача. Просто я не бачу там вот такой, ну, скажем, Бо ти ретроград і не розумієш революції, яку створюють сама появляться емоція, я Куликова. би сказав, от, перейшла в форму, в формальний аспект, ну, от, якби в сам проект, да? Игорь, ну, глядите, это же не только эмоции, потому что поэзия, по великим рахункам, это же это вот как бы такая протоматрица мышления. Это самое концентрованное выражение. Все больше не хочешь. Ну, я не згоден з вами, Это не только барабану. эмоции. Нет. Нет, Що поезія з'являється матрицею. То, что выражается мовой, Гайдегер был за это сгоден. Ну, Гайдегер, Для меня поэзия и мышление, они как вот загадка и разгадка. Вот мышление, оно разгадывает загадки. А некто повинен загадывать их, загадки. от може і так, але якби тое, що мовою промовляється, тое, що працює у межах мови, а не в образах, ні формах, ні кольорів, ні музики, а що працює в мові, то от якраз воно от генерується десь найлепш поезія, чим чим-небудь іншим. І от я хотіла Тетяні заперечити. Тетяна каже, що от коли
незразумелості у поетичній мові вітаються, це не незразумелості, це хутчэй магчымасці. Магчымасці, А навуковая мова, яна па вялікім рахунку не адрозніваецца, і якраз чым бліжэй навуковая мова ідзе да філалагічна, да паэтычнай, тым лепш яна чытаецца. Просто што ёсць як будто антыпод поэтичной мовы, это вот канцелярская мова. Там, где у вас не припынок, а припыночный пункт, где у вас не транспорт, а транспортный сродок, и где вот, ну, все, что у нас вот повсюду, это вот, где там, ну, все выражается. А чому канцелярская, а не математичная? Ось, і гэта, я кажу про лінгвістичну мову. Математична лічба, це знову, кажу, лічби, образи, кольори, форми, музика, живопис, це так само все формы мовы, але тое, што звязано з маўленнем, са словамі, тое генеруецца найперш, ці праявы генерацыі якраз у паэзіі. А все астатняе дзесьці адтуль потым так ці інакш это все чэрпае. І вот калі яно чэрпае з самых гэтых слаёў той адміністрацыйнасці, тады калі навукоўцы не чытаюць паэзію, а чытаюць пра прыпыначныя пункты і транспартныя сродкі, і ствараецца ўражанне, што трэба фармуляваць нейкім чынам такія утвараць, сказаць, все, каб адразу ў самім слове захоўвалася ягоная дэфініцыя. І указаць дэфініцыю, што такое транспорт, а транспартны сродак. І тады і у навуцы, асабліва у любой гуманітарнай навуцы, якраз там чым лепшыя тэксты вы чытаеце, чым больш значныя тэксты вы чытаеце, тым звычайна яны больш найпрыгажэйшай мовы напісаныя. Это ж, блин, вкусовщина. Нет, это то, что это абсолютно с густом ничего не связано. Это то, что Михаил Павловский просто высокий штиль, який берет Почекайте, ось глядите, что вы говорите. Это не густ. А что? Это не связано с густом наук. Почекайте. Боярин каже, ось Куликов, да, гэта сапраўдная высокая паэзія. На што Бабкоў кажа, блин, нема там тых 8, 10, 12 эмоцыяў, пра якія я бачу, да? І там ёсць цалкам такая рассудачная, да, паэзія. Хто з іх мае рацыю? Ты трошечки Это как бы не то, и оно... Это не совсем Тут как раз... І гэта, ведаеш, назначение, Но мы не заминаем. прызначение паэта Пушкіным, ну, умоўным, там, не ведаю, Гомером, там яшчэ, да? Гэта рэвалюцыйнае сацыяльнае дзеянне. І хтосьці павінен мець, ну, не ведаю, паўнамоцтвы. Поэтам Пушкина. Поэтому, конечно. Не поэтам Пушкина. Нет. И то, и другое. Да? Зрабіць паэта узорам, да? Гэта перфарматыўны акт, які патрабуе пэўных паўнамоцтваў і ўлады. Тое самае вось зараз у метадалогіі там абмяркоўваецца ў вузкіх колах праблема высокага штілю ў мысленні. Да? Тое, што мы называем еўрапейскім мысленнем, гэта створана адмыслова уладаю Платона і Арыстотеля, якія абвесцілі ўзоры, якім трэба адпавядаць. Да? А ўсё астатняе это нешта дрэннае. Ну і Платон ведаў назву для гэтага дрэннага. Паэзія. Вось там, дзе няма дысцыпліны, розуму, там, дзе няма... Это нізкае, нешта нізкае, да? Гэта паэзія. А вось мысленне, высокі штіль, да? Гэта вось тое, што зададзенае гэтымі ўзорамі. Да? І вось патрэбен рамантызм у метадалогіі, рамантызм у мысленні, каб зняць гэтую мяжу высокага нізкага і потым вярнуцца. А вярнуцца можна толькі рэвалюцыйна, так як Боярин призначая Куликова, Пушкина, Гомера, ці у адпаведнасці з постмодерністскім уже стаўленнем, да, вяртаючыся да Борхеса і этого Менара, да, які перапісаў Дон Кіхота. Да? Напісаў наново Дон Кіхота. Да? Проект написать на беларускую мову. А што робіць Боярин, калі ён паміне эту граматыку старажытную індыйскую робіць? Ён робіць тую самую справу, якую Борхес опісаў з Дон Кіхота. І я, наприклад, калі мне цікава моя свядомасць, што адбываецца в маёй свядомасці,
І у меня есть выбор, наприклад, ісці до Гусарля, який розказує мені про інтенціональність і про те, що от як цікаво Гусар назирати, бедного не порадить. як цікаво назирати функціонуванням образу стола в моїй свідомості. Да? І з другого боку там Патанджалі або ну, от, хто завгодно, які ну, з іншої перспективи говорить, там, ну, от, якби, що відбувається, якби, і для чого ця свідомість існує, ну, або там буддизм. Да? Тобто це різні перспективи, і я би поетично сказав, різні емоції. Тобто емоція Гусарля, от при тим, що вони працюють ну, от, на одному полі, тобто з той же самою свідомістю, і ну, от, можна перешифрувати, якби, ну, от, там, мовно кажучи, Гусарлем мову Патанджалі і наоборот. Але Гусарль – це от такий якби, крот, який свою інерцію там от, щось копає. І я на його так підходжу, гляжу, кажу, що ну, це все вельми цікаво, ну копай далі, да, якби я не збираюся ну, своє життя губляти на, ну, от, на читання виників твоєго копання, да, це безсенсовно і дурно, да, тобто, а от коли я читаю, ну, наприклад, ну не ведаю кого там Джон А я копаю, все далее, все больше не спокойно. А сверху бьется тяжкий крик Дзидала. Потому что ты именно укриничный пласт. Колодишь моя быть наш коли я казав ну, вот, про концептуальні емоції в поезії, то не для того, как обвинуватить Куликова в рассудочности. Нет, зовсім нет. То есть мне здається, що у яго вельми шмат розпачі і хаосу, і ён хутчэй не дазваляе, ну вот внутрі яго сядзіць як вот такого поэтичного, і ён не дазваляе гэтай розпачы і гэтаму хаосу выйсти на поверхню поэзии и принять форму. То есть, Вот напишите. Говорят на иностранном языке, я ничего не понимаю. А вы пишите. Вот никто про Куликова за все эти годы ни черта не написал. не написал, да. Вот. У нас суди у поезії створаються, а пишуть усі про нечто інше. А ти чого не написав? Я написав, тут типа Так, отжималася. ну, Я 2 рази написав. Після мне ну, нехорошо, когда человек пишет книжку, и один другой человек прямо каждый год пишет. Там, чтобы они как некие иши писали так само. Мы насамрэч думали, я Хто себе думає, що запросить. вони не можуть? Першим, да. Да, но ён не змог. І якраз ми вокруг його Мне собрали. было вельми цікаво читать некую там поэтичную такую, ну не критику, не знаю, ну некие разваги про добротую такую. А навошта ви, знову таки, я не можу зрозуміти, навошта ви що зводите зараз у поетичну перспективу? Ну, принаймні тому, що Міхал каже, як я розумію, що найбільш ось гэты патэнцыял гэтай працы, якая зроблена сёння, ну якби ось не самой працы пахода і ну якби вяртання і ну стварэння там мовы, а тое, што ўжо выходзіць на вонкі і ну і можа ўплываць на ну на сённяшнюю культуру. Найбольш гэта зроблена менавіта ў паэзіі. Особливо в Беларуси. Зроблено і зроблено. Нет, ну они просто Зразумейте. умеют там копать, и все. Ні, так зрозуміло, що це саме був про що ти хочеш? натуральний шлях істи таким чином. Ну, Я просто кажу про те, що не треба на цьому зараз зацепитися. Почекай, от де зараз? Просто про Зараз ось тут, у цьому Зараз у моменті. нас гость Михаил Боярин, ми його допитуємо. І тому менавіта зараз гэта і можна, і треба робити. Наша культура, Так, а чого ви так думаєте, що ви питаєтеся? а в інших культурах уже давно ніякої нової поезії не відбувається. Вони вже просто все штампують, це саме і печатають. У нас, і ми це не зауважаємо, і ні радка про це не написали. І вони хутко перестали писати, заб'ють на все, тому що їх читають 2-3 чоловіки просто, все це закончится. А нам читали слишком какие-то поэты, надоели нам эти поэты, уже там не будем про них ничего говорить, не писать. Тому ми і починаємо от, певну традицію, в якій можна сховарити і писати, і в якій ці іскри висікаються. Тобто я думаю, що ми постфактум шмат що зрозуміємо, про що ми говорили і яких в цьому Ні, сенсі. ну ось Да. Барковський тут знов прокаже, що ми про істотне чогось. Ну. Я поставив кілька істотних питань. Інша справа, що ні Михал, ні Ігор їх не підхопили, ну вони Давайте зостаються. повторимо їх ще раз.
Ну, я Ще розумію, що раз. мало їх грунтовне питання, коли, ну, У меня есть грунтовне ці докладні концептуальні враження, яким я би мог поділитися, коли вам цікаво. Не треба. Паша. Ну, тебе не треба, я так само веду Михала Вишнала, чим ти. А, про Михала, добре, так. Я не собираюсь эмоции про Шумана, это был Я боявся, що прикипать, що про Шумана. трольський ход, який я зробив спеціально. Насамрэч, якби, мне трохи здивила просто вся эта дискусія, бо некоторі речі Михал уже тут каже, ну не тут, а наогул за апошні 5 років, каже вельми настойліво і вельми паўтаральна, але їх нібито не чую, ці не адчуваю, не ведаю значнасці того, що він каже. Ось калі хтось лічыць, што Михаил традыцыяналіст, ён з часам сам сабе цяпер чамусьці пачынае называць традыцыяналістам, гэта лухта. Колькі я яго ведаю ўсе гэтыя гады, гэта самы ультрамадэрніст, які быў там, на беларускай зямлі за апошні 30 год, мабыць. Бо фактычна тое, што ён робіць, гэта не зварот да традыцыі, па вялікім рахунку. Гэта фактычна запачаткаванне вялікай новай традыцыі, магчыма, на нейкім ранейшым тле. І што робіць Михаил? Да? Ён едзе туды, у сваю Індыю, натхняецца там, вельмі натхняецца вось тым узорам маўлення, які ёсць, ён знаходзіць у санскрыце. І ён гэта знаходзіць для сабе як спосаб цалкам перарабіць тое, што ёсць не толькі беларуская мова, а фактычна беларускае мысленне, то бок беларуская анталогія гэтага мыслення. І вяртаючыся сюды, ён запачаткуе нейкую традыцыю, невялічкую. Ён пачынае вучыць там сваіх вучняў санскрыту, але паступова праводзіць іх да вось гэтага праекту, паэтычнага праекту. І праз гэтую паэзію яны што ўжо пачынаюць рабіць? Ён жа пра гэта кажа ўвесь час. Яны ствараюць насамрэч такую лінгвістычную міну пад сучасную. Ну так, ён альбо герой, альбо яго трэба расстаўляць пад першым жа плотам. Ён стварае тое, што фактычна спрабуе змяніць цалкам всю беларускую анталогію, весь наш моўны свет. Бо вось якраз Гайдгер чаму так ухваляў паэзію і чаму ягоную філасофію немагчыма перакладаць добра. Ён паказвае, што мысленне, і калі яно сапраўднае мысленне, яно вельмі завязанае на вось гэтыя структуры мовы, на тое, што ў гэтай мове адбываецца, што з гэтай мовай цягнецца. І што все гэтыя хады мыслення, яны не выпадковыя, не нейкія адкрыцці мысляроў, яны фактычна з мовы і грунтуюцца. І калі баяр прыходзіць і фактычна прапануе нам змяніць узор беларускай мовы, якая адусюль патрошку ад немцаў штосьці прыцягнула, штосьці ад лацінян нацягнала, штосьці ад славянскіх нейкіх гэтых сваіх момантаў, зляпіла ўсё разам і зрабіла беларускую мову. Ён кажа, гэта нам не падыходзіць. Давайце рабіць так, як робяць індусы. Возьмем пэўную частку нейкіх пракаранявых асноваў, і з гэтага ўжо дрэва мы зробім мову, якая будзе фактычна, мало таго, што этымалагічнай, там будзе вядома генеалогія кожнага панятку, кожнай фактычна прамоўленай рэчы ад падставовага элемента да самого дробнага. І гэта мова зусім іншага анталагічнага вымярэння будзе. А праз яе паўстане зусім іншая анталогія мыслення. Беларусы інакш пачнуць мысліць, калі яны пачнуць выкарыстоўваць гэтую мову. І вось гэтым займаецца Міхал, фактычна. Ён прапануе новую анталогію. Праз мову. Мова тут, як гэта сродак, вірус той самы, які запускаецца, які мусіць нешта ператварыць. І вось пра гэта істотнае. Я кажу, а паэзія ў дадзеным выпадку натуральны механізм. Бо паэтычнае слова гэта спосаб пранікнуць у
звычайную гаворку людзей. Бо людзі сапраўды дасюль яшчэ арыентуюцца на прыгожыя метафоры, там, на прыгожыя слоўцы, якім пастаўляюць паэты, пісьменнікі. І спачатку пісьменнікі пачнуць там паўтараць вось гэтыя ўсе формы Кулікова, а пазней і абыватэлі будуць гэта паўтараць, і, магчыма, гэта праз пэўны час дасць той эфект, пра які маюць баяны. Ну, ще програма зробити. Ну і праграмы там робяць. Ну, вось для мяне гэта просто відавочна было. Я ад гэтага адштурхоўваўся, разважаючы пра што мяне найбольш непакоіць, да? Это вось тое, што ў Міхала на 44-й старонцы двухбаковы рух. Да? І там ёсць вельмі, вось я пра гэтыя вашыя там разыходжанні, да, імкнуўся казаць. Досведна мы ўспрымаем наадварот. Асобныя мужчына і жанчына сустракаюцца, падабаюць аднаго, займаюцца каханнем, дасягаюць яго вяршыні і зноў распадаюцца на асобныя часткі. Тут наадварот. Мужчына і жанчына толькі ўзнікаюць у выніку кахання. Спярша яны на вяршыні кахання, пасля яны рухаюцца ў два бакі, потым стаюцца мужчынаю і жанчынаю. І тады каханне асобых мужчынаў і жанчынаў уже не падзея ў часе, а ўсці з часу спроба падскочыць і на імкненне дакрануцца да гэтай страчанай вяршыні, пачатку, ад якога якраз і паходзяць людзі. Ну, калі абстрагавацца ад мужчыны і жанчыны, а казаць пра двух істотаў мысляроў, да, з гэтымі рознымі светамі, анталогіямі і так далей, то вось што атрымоўваецца ў нас, на жаль, што вось гэтай, ну, каханню в гэтым сэнсе, да, сустрэчы. Месцаў для сустрэчы амаль няма. Ну, вось, асабліва, ну, не ведаю, сілу ўжо не анталогіяў, а самовызначэнне, да? Таму, скажем, неёмка баярыну хваліць Кулікова, бо Кулікоў хваліць баярына. Да? І яны тут потрапляюць у гэта замест таго, каб кахацца паміж сабою, да? І гэта каханне рабіць бачным усяму свету, бо без гэтага немагчыма. А яны тут... Куліков всіх критикує, не хвалить. Ну і не толькі ў гэтым сэнсе, да? А што рабіць, вось, калі ў нас тут жа ж ёсць рух у адзін бок, там у другі, а двухбаковых рухаў няма. І мы, здаецца, вось, як это, дайсці да Беларусі, да? Прачнуцца раптам у Беларусі, калі-небудзь ранку. У сваёй краіне. У сваёй краіне, там, і так далей, да? Мы капаем. Кожны абклаўся там, не ведаю, з рознымі рыдлёўкамі, інструментамі, кіркамі там, для гэтага капання, да? Кожны капае свой тунэль, але ж вядома, як цяжка сустрэць тунэлі. Наткнуцца там на, не ведаю, на крынічны пласт, знайсці золата, там, руду выпадкова можа, напэўна, кожны, куды б ён не рыў. А вось гэтага глыбаковага руху няма. А каб ён быў, трэба заўсёды, капаючы сваё, аглядацца, а куды яна капае? То вечная наша, одна з самых галоўных наших Паколькі я не паэт, да, паэзіі не люблю вашай. Пачынайце капаць у паэзію, а што рабіць? Ну, так треба все робити по-белорусски. Тому що це такий чудовий контейнер, у яким все буде саме доконатися. Коли б усі були поэтами. Ми поетами. переходимо на російську, і насамрэч, нібито марючи про широку таку культуру, да, ми якраз таки зменшаємося. Вот. Все, варто, треба говорити по-белорусски, а яшчэ по части. Калі б усе былі паэтамі, то хто б паэзію слухаў? Можна бы толькі прамаўляў. Поэтому не любят слухать поэзию. Складаная размова атрымоўвалася. Да, я думаю, што калі мы будзем... Может быть, ну, вот для мяне, калі ўжо там запускаць такую канчатковую рефлексію, то гэта хутчэй спосаб не то што разогреву прастора, а вот паказанне тыкнуць самім сябе пальцам на гэтую кнігу
і на Міхала, і на гэты праект з задачай, што пра гэта трэба думаць, не трэба засынаць. Да? І вот это толькі пачатак, ну, вот нейкія першыя фармуляванні пазіцыі, там, вот, Володя дзве думкі важныя выказаў, трэба пераглядзець будзе, што там за думкі, бо мы просто пропустілі, не зразумелі, што это было. І я напрыканцы, ну, таксама важную рэч хочу сказаць, што, можа быць, вот, працягнуць гэтую сваю тэму з эмоцыямі, і это не проста эмоцыямі, ах, якая прыгожая кветачка, да, там, а эмоцыямі канцэптуальнымі, звязанымі сапраўды з ідэяй традыцыі і вот угляданнем у такія як бы першыя ўзоры у архетыпа. Да? Вот, калі мы сур'ёзна ставімся да традыцыі і да гэтага ўсяго, то мы в пэўны момант пачынаем задаваць асабістае пытанне самім сябе пра месца трансцэндэнтнага в культуре вакол нас і маім асабістым досведзе. Я вот чамусьці як гісторык ідэі раптам зразумеў, што ключевой постацю да беларускай інтэлектуальнай гісторыі 20-го стагоддзя выступаюць два Мілаша – Чэслав і Оскар. І для абодвух вот гэтая трансцэндэнцыя была як бы не проста ну, там, ідэяй, а менавіта паэтычнай эмоцыяй і паэтычным перажываннем. Прычым для Оскара Мілаша, ну, гэта славуты ягоны паварот, пасля якога ён там гаварыў з духамі, атрымаў дар і, ну, і пачаў пісаць там такія алхіміка-містычныя трактаты. А для Чэслава Мілаша, які прысутнічаў пры гэтым, все жыццё ну, вот гэта заставалася задачай ці там не прыступкай, там драбінамі, на якія ён ну, вот, караскаўся і ўвесь час зарываўся, ну, умоўна кажучы, там в неверие, в неадчуванне, да, то есть ну, ён чалавек выхаваны в каталіцкай культуры, таму трансцэндэнцыя для яго гэта Бог, ну, такі як хрысціянскі перадусім. Да? І у яго ёсць страшна прыгожы верш пра малітву, дзе ён гаворыць пра тое, што вот ты пытаешься у мяне, як правільна, в які момант, які кантэкст прамаўлення малітвы. Да? Я табе адкажу, што малітва гэта вельмі прыгожы мост там з Ядваба, здаецца, такі, які мы будуем, да? Вот на той бераг. Ну і далей прыгожа апісвае гэтую вот трансцэндэнцыю, да якой мы даходзім в той бераг, да? Сканчаецца верш такім чынам. Але нават калі бы не было ніякага таго берага, мы бы на гэты мост все адно зышлі. Ну, вот это я про маё адчуванне, скажем, вот гэтага проекта Міхала, да? Что это такі проект, что нават калі ну, вот, няма таго берага, мы на гэты мост все адно, мы яго все адно мусім там будаваць, абмяркоўваць і Атеисты успрымаюць молитву як веру. Вот, когда проект появились, много еще інших метафор теперь. Вот, например, какие-нибудь там machine learning. что? Само про будущее. Вот. А они не проект. Вот прямо они там само научатся. Запускаешь процессы, они дают некие там выники, самоорганизуются и приходят до нечего. Машины? Ну, конечно, машины, не машины. Ну, в принципе, просто проектное мышление теперь это уже не отдельная метафора, когда мы о будущем не думаем, да? Может быть, и про самого не треба думать про проект. Может, это такие machine learning. Може стати, а може не стати. Тут запускаешь некие процессы. Вот. Просто инициируешь их там с розовым боком. И не обовязково это проект со стадиями, там просто вот бэклогом неким, там, с платами. Казаць, беларуская традыцыйная паэзія, кідаеш зярняткі. Ну, да, вот. Ну, толькі трагедыя ўсіх рэвалюцыянераў, што яны не могуць самі ад сябе адказваць за вынікі зерняў, якія А все остальные могут.
Не, остальным это по барабану. просто. Бузерники могут потрапить на камни, могут песок. Ну, на добрую хлебу, либо калі гэтага всего не прагаворваць, запускаць зярняткі, калі вот кожны з нас пакідае тыя зярняткі, яны сапраўды потрапляюць, можа і прарастаюць, можа не прарастаюць, мы не ведаем, але насамрэч оно плён дае толькі тады, калі это падзяляецца, калі так Мы ахоўваецца, это все время с агаворваецца. любовью. Мы же не просто там инженеры. Но инженеры без любови, конечно. Конечно, Ну да, Это самое ну да. первое. Ничего вы не ведаете про инженеров. Про полминут просто Я много инженеров. можа, у каго пытанне ёсць да Міхала, потому что калі ўжо не самі удзельнікі сабраліся, мы так з заміраннем сэрца думалі, што мы будзем самі. Ну, не абавязкова пытанне, Ну, просто ці рэплікі, каментарі, ну, рэплікі. рашэнне. Наколькі гэта важна, скажем, вот сапраўды сама гэта ідэя, Не, мяркоўваць. ну, я уже не ведаю, як будуть питання, не будуть, коли будуть, то ну, мне подається цікаво трималося. Я не ведаю, як як це Подследственный. Подследственний. Я хочу Михайла самого запитати, а ти, Михайло, коли йшов сюди, ти чого готувався? Ну, меня запросили. Ні, це зрозуміло. Ти чогось так чекав? Я, каже Ігор, у меня теперь пауза. Я маю розкошу дозволяти собі паузи. От. Ну, мені цікаво згадати все. Ось я зараз розчарувався у своїй розмові, ну давно вже це саме, розмові на Белсаті, да? Вона мені вже просто надоела і нема де це саме. Поговорити там уже не могчи, хоч і розмова називається. А ось такий формат, ну, зовсім інша справа, да? Мені подобається, я би ходив на такий семінар кожен тиждень. Простите. Просто. Значит, вот традицию започаткували. І можна буде подумати просто, як на тих місцях слідчого доброго і древнього, хоч у нас не витримовувалося це правило, ось, кожен мог себе поспробувати. Ну, это вот идея такая, что вот кожны, ну, супольнасці там, університетської та летучого, штосьці раптом убачив, ну, вот важное такое, там, идея, з'ява, человек, вот, и вот принести и покласти, как всех это убачили, вытлумачить, рассказать, распытать. Вот. І коли є цікавість до персонажу, да, і з любов'ю, як ти кажеш, да, то я думаю, що це добрий початок. Ну, здорово. Значит, тогда Дякую. До наступных встреч.